Это ж ваше христианство. Попутать, что такое. Не, ну я попутал. Вот пожалуйста, 10 рублей, да, я иду. Ты он скажи, что мы сейчас тут Да як? А як треба? А ты там сбился? Ну да, так что? Сбился, так что? Так мне сразу что? До стены. Але там организм делают такие, что ваши здоровые Мой, значит, один дядька, который на следующий улице, становится 3.
Я уже подумал, может, я Добрый день. Это Радио Свобода, Олег Гузелович. Мы долучаемся до репортажу з трансляції шестя дзяды, який відбувається у Менску сьогодні 3 листопада. Це традиційне шестя, примірковане до Дня поминовения продков. Ну, и часов, и по традиции уже, 30-годовой традиции, в этот день так само люди приходят сюда на шестя, как продемонструвати владі свій намір не забувати продків, не забувати найперш ахвяру політичних репресій, ушанувати тих, хто змагався за незалежність і демократію Білорусі. І традиційно шестя йде від центра города, ну, Куропаты, праз день, праз весь город, ну, про вот эту полову города. До речі, ось ми йдемо разом з шестям от годинникового завода Луч. І зауважно, кількість удельників повеличилася. Тепер, вот, на мою думку, їх більше за 300 чоловік. Стартовало, може, чоловік 200, люди долучаються. Ті, хто живуть тут у мікрорайоні побач з Національною бібліотекою і далі у мікрорайоні Усход будуть долучатися. Традиційно шестя ладить КХП БНФ, це консервативно-християнська партія БНФ. Лідери цієї партії йдуть на чолі колони. Це ось ми бачимо Юрась Біленький.
Сергей Попков, былий депутат Верховного Совета, Олесь Чахольський, секретар управи, який шмат робить для врятування меморіалу у Куропатах. Ну, приходить шмат молоді, людей сталого веку. В основном контингент этого шестя – это люди сталого веку. Я бачу у колонии, так сказать, ветеранов опошних протестных акций. И Нина Багинская, и Максим Винярский, Павел Северинец. Те, хто змагається за Куропати, ті, хто змагаються за демократію в Білорусі, протестують супроти різного кшталту діянь влади, які є лічать недобрими. Шестя аховується міліціянтами цивільними, як звичайно. Ими ведется видеозапись, протоколирование всех подій тут на шесті. Шмат уваги журналістів ведеться на прості репортажі. І ще, що мене ось, уразило, обурило, уже не перший год улады, виконуючи формально закон об массовых мероприемствах, а это, нагадаю, дозволенные массовые мероприемства, окромя аховы міліціянської, супроводжають колонну так само дворники, звичайні дворники з центру, така ось управа, яка займається наведенням порядку у центрі. Ось, я не пам'ятаю її назву докладно, но вот эти оховники, і от зараз якраз з цієї колони йде одна жінка в такій спецвопратці з двома вениками. Нібито для того, щоб підмітати вот, на смітті після колони. Хоча ніхто, повторяю, тут люди йдуть організовано, ніхто не кидає ніякого сміття. Шестя раз певні часи, певні хвилини, кавалки часу люди кричать «Живе Білорусь!» і потім знову так мовчки йдуть своїм маршрутом. Ну, ось чомусь улади лічать, що треба показати, що після цього шестя треба нещо прибирати. Аналогії виникають вельми сумні, історичні у тим ліку. Ну так вот дзейнічае беларуская ўлада адносна этого шестя. Хотя гаворка ідзе пра маршрут, канечнай кропкай якога ёсць Куропаты, месца, дзе адбываліся масавыя рэпрэсіі ў Мінску. Для тых, хто, можа, далучыўся да нас упершыню і не ведае, што такое Куропаты, нагадаю, гэта месца масавых рэпрэсій, дзе было забито от 30 до 200 тысяч, а по некоторых дадзеных и больше людей подчас репрессий в конце 30-х годов. Доследчики называют разные лічбы, але их докладнить невядома, немагчыма, бо архивы КДБ закрытые, дагэтуль закрытые. И вось гэтым якраз фактам улада дэманструе, як она насамрэч ставіцца да поминовения продков. В этом году якраз отзначался 30 год, як был вышел друг артикул Зеленого Поздняка «Куропата. Дорога смерти», написанный разом с іншим доследчиком. И в этом артикуле впершыню называлось это место урочище под Менском, на паўночна-усходняй ускраіне горада, куды, па сведчаннях мясцовых жыхароў, вёскі Цна, іншых вёсак вакольных, з 30-х гадоў, в 30-е гады, 36, 7, 8, прывозілі фургонамі, варанкамі прывозіліся людзі, і там іх расстрэльвалі. І тады ось мы послухаем крыху.
Ось так ідея регулювання шестя Куропаткова. Назади бачимо відмірнизувалися. Порядок добре отримується. Ну, супрацовники ДАІ так само допомагають. Ось. Но колона йде на зелене світло. Тобто, особливий такий коридор для колони Надзяди знову не стварається. Це так само вже така традиція з боку влади. Хоча реально, фактично, мусять створити особливий коридор і пропускати, спиняти автомобілі і пропускати людей, бо це все ж масове мероприємство дозволене. Ну, тим не менше, ось так відбувається. Ми бачимо тут Ганна Шапуцька, я бачу, інші оборонці Куропатов. Ми перейдемо це перекрижування, а потім я підійду до господара Попкова. У мене до його питання на недавньої заяви, яку він підписав разом з Зеноном Позняком і Юрасем Беленьким. Вони звернулися в прокуратуру з нагоди виступу Олександра Лукашенка під час його зустрічі з курсантами Академії керування. І він сказав, що є номенклатура певна, є група особов, більше за 800 чоловік, яких неможливо арештувати, обвинуватити у чимось і затримати без дозволу його президентського. Юрась Беленький, Зенон Позняк и Сергей Попков полічили это порушением Конституции и закона об полномочиях президента. Звернулися в прокуратуру, как прокуратура зладила проверку. Сергей Попков сказал, что это фактично створение мафии. Ну вот зараз, это уже прошло 2 тижні, да, вот больше. И Сергей Попков, не бачивши меня, сиходить. Ну, зараз я его догоню. Вот он. Господар Сергей, добрый день. Радио Свобода, Олег Розділович. Мы вот видим репортаж с дядов. И у меня питание до вас. Пробачьте, что я вас отпускаю от этого шествия. Но, помните, я вам звонил на конт этой заявы в вашу прокуратуру. Так. Односно створення при Лукашенку певної номенклатури, яка не підпорядкована закону так, як і всі громадяни. Так? Ви звернулися в прокуратуру, щоб завели справу, розібралися з цим. Який винік? Так, завели слідство. Покуль виніка нема, інформації нема, чекаємо інформацію. А як ви думаєте, який буде винік? Що вам відкажуть? Формально праз місяць, да, праз 2 тижні. Коли потрібно протягнути перевірку, то і праз місяць, так мені сказали в прокуратурі. Но якого відказу ви чекаєте? Ми гэта зрабілі незалежна ад таго, які будзе адказ. Мы зрабілі гэта для таго, каб зафіксаваць, каб адказ таксама, любы адказы, таксама фіксацыя іхніх паводзінаў адносна стварэння гэтай незаконнай групоўкі. Что вас обурило в этом в этой информации, яку оголосив сам Лукашенко? Абурыла тое, што зараз ідзе тайныя перамовы з Расіяй па продажы Беларусі і вызваленне цэлай групы, якая у тым ліку гэтым займаецца. 860 человек, так? 850 чалавек, якая гэтым займаецца і ад адказнасці, і яны лічаць, што гэта народ вот так вот праглыне. Таму наша задача зафіксаваць гэтую сітуацыю і атрымаць ад іх любы адказ. Я вот когда сказал про эту ситуацию, про эту флеш-лист, я ужил слово номенклатура. Я памятаю, в советские часы была такая номенклатура, мы называли так всех начальников, и таки потім разобрались, что номенклатура – это вот певная группа людей, яких нельга было заводить на их справи без згоднення з ЦК партії. Так? Ось. То є саме зараз фактично створяє Лукашенко чи ні? Чи вже створив? Гэта зусім іншае. Там гэта не афішавалася.
Гэта было пад дывановай працай. А тут чалавек, які гаворыць, што ён узначальвае все кіраўніцтва краіны, афіцыйна сам заявляе, што он вызваляе ад адказнасці ад закона. Ну, по сутности это то же самое, погодите, это просто инший нюанс. Это все в руках Лукашенко. Не, это все-таки трохи іншая ситуація. Но вынік такий самий. Вынік? Я не думаю, што вы і вынік нават. Тады яны все-таки былі больш падпарадкаваныя закону. Вось. І можна было звярнуцца ў той же ЦК, каб паказаць, што ідзе парушэнне, і реакция была. А теперь нет. Не, пробачьте, вот я был на суде, 2 года тому я был на суде, секундочку, 2 года тому я был на суде над былым начальником Солигорского райвыконкама Ромашевским. Его судили, дали ему термин за хабар. Правда, теперь уже вызволили, он уже на воле. Але на суде выявилось, что он так само вот с этой лукашенковской номенклатуры, і ён быў упэўнены, што яго не возьмуць, бо дазвол на яго затрыманне мусіў даць толькі ён. Аказалася, затрымалі. Вось, то все-таки у выніку ён, відаць, быў атрыманы такі дазвол, і яго затрымалі і асудзілі. То есть час ад часу спрацоўвае гэта сістэма, але толькі тады, калі персанальна ўмешваецца Лукашенко, так? Ну, мы у нейкія дробязі з вами влазім, да? Галоўнае ж сённяшні рэжым Галоўным я не спрачаюся, так. Парушае поўнасцю Канстытуцыю, да? Конституция декларуе роўнасць перед законом. І гэта праява парушэння Канстытуцыі. Вот, это вельмі... А по закону о президенте он не мае права ствараць нейкія пазазаконныя структуры. Нема там этих паўнамоцтваў у законе о президенте. Ну добра, а цяпер все ж таки про рэакцыю прокуратуры. Не першы год ужо ось такого кшталту заявы, лісты ідуць у прокуратуру, іншыя органы, што там парушаецца Конституція президентом. Что, прокуратура хоть раз адрэагавала станоўча на гэта? Завяла справу? Сёння яна і не адрэагуе. А рэакцыя будзе пасля таго, як зменіцца улада. Трэба будзе ведаць, с архіваў придется брать вот этих 850 человек, якія ён надаў право поза законом быть. Значит, это кандидаты для люстрации в першую чергу. Вот. Тому трэба все это фіксаваць. Як ви, до речі, ставитеся до люстрації, до декомунізації? Ось недавно Лукашенко заявив якраз, що добре, що він не провел люстрацію, декомунізацію спинив, не зрушили помники Леніну і так далі, інші комуністичні атрибути. Ви міркуєте, це добре, дренно? Ну, мы ж по житті бачимо, що це дренно. Ну, не розвивається ж Білорусь. Тое, що это все робится на шкоду Беларусі. Вот зараз пачинаюць гандляваць Беларусю, да, каб захаваць свае месцы. Але яны нават не разумеюць тое, што гандлюючы Беларусі, яны месцы гэтыя свае не захаваюць. Ви маєте на увазі таку більш щільну інтеграцію, яка декларована, яку потребує Росія, да? І поки невідомо, що це за інтеграція буде. Гэта поселение оккупации. Это не щільная интеграция. Это фактично инкорпорация, спроба инкорпорации Беларуси. И это вельми серьезно. И яны разлічваюць, калі инкорпорация отбудется, як яны здадуць, то ім захаваюць гэтае месца. Ну, дзіўна з гэтых людей. Добре, дякую вам велике. Это был господар Попков, Сергей Попков. Ви намісник старшини КХП, так? А може два слова про себе? Ось ви зараз були депутат, ви зараз на пенсії. Як ви живете? Чим займаєтеся? Чим я займаюсь? Основная зараз моя задача – это высветлить все боки
асіміляційної праці у нас у Білорусі. І я зараз почав займатися аналізом тих досягнень науки, які от, у плані біології чоловіка, сутності мови, що головна функція мови не комунікація, а розумова, вона формує розумові здольності. Тому от зараз піднімаю, аналізую все це. Тобто ви займаєтесь науковою діяльністю? Я займаюся науковою діяльністю, І громадсько-політичною. Громадсько-політичною, але моя задача зараз просто, ну, як би так, на науковій основі доказати, що наша система вся едукації робить злочинство супроти свого народу, займається асиміляцією. Зрозуміло, дякую. Причому Спадар Попов. Ага. А скажіть, будь ласка, ось зараз проходить передвиборний період, і шмат хто з опозиції, от нечакано для назиральників, беруть уділ у цих виборах. Збирали підписи, там, спробували зареєструватися, не всім вдалося, некоторі залишилися ще у гонці вибори. А чому от, ось ви, представник КХП БНФ, не удільничаєте у виборах? так виборів вже нема. Я не можу удільничати у тим, чого нема. Ну, я системно гляжу на це питання. Виборів нема. Формально вони є, але реально їх немає, на вашу думку, так? Ну і формально їх нема. Ну, ті, хто йдуть, Ну, формально так само шмат претензій. ні, ну вони саме допомагають режиму заховатися. Ну, от і все. Вони роблять вигляд, вони допомагають режиму, роблять вигляд, що є демократія, що є вибори. От, ну, допомагати цьому режиму, це просто, я думаю, що це так само праця супроти свого ж народу. І так уже от 20... На вот 30% там буде, ну, допустим, 30% це моя там... Я зрозумів вашу думку, нічого не зміниться. Так, а ось вже 25 років, поки Олександр Лукашенко во владі, за цей час хоч раз представники КХП БНФ удільничали у виборах парламентських, президентських? Ми тільки назиранням займаємося. Ми удільничаємо як назиральники за цим процесом. А скажіть, будь ласка, ось таке, може, складане для вас неприємне питання. КХП БНФ зареєстрована партія, так? А часто чую такі питання, чому її не ліквідували, не відмовили у реєстрації, не тому її тримають, як заховати такий ось, ну, банер, нібито є демократія. Ну, видать, заховати банер, що є демократія. Видать, для Ви мовчимо, так? Ну, звісно. Ну, тим не менше, в цих умовах партія існує, працює. Працює, от ми займаємося всім цим питанням. Ми свої позиції не міняємо. Ми показуємо, куди треба рухатися. Ми створили в 17-му ще році програму «Вольна Білорусь». От, ми показали, як треба робити, куди рухатися. Обов'язково у громадстві не повинно бути пустоти. Громадство повинно у випадку повного розвалу, згнієння і Російської імперії, яка до цього йде, щоб не було... Я зрозумів вас. Скажіть, от ми зараз рухаємося у Куропати, там буде мітинг, і що традиційно прозвучить послання Дзянону Позняка? Ну, є виступ, так. Да. Є, да, будемо чути. Будемо чути, так. Ви його зачитаєте? Ні, Олесь Чахольський. Олесь Чахольський. Ну, добре, дякую вам велике, спадар Сергій. Нагадаю, це Радіо Свобода. Ми ведемо просто репортаж з Шестяк на Дяди. У Мінську знов, уже 30-й год, проходить таке шестя. Сьогодні їм беруть уділ до 300 чоловік. Ось по моїх підліках, може більше, менше, бо ми їдемо через мікрорайон «Усход». Ось з нами здоровуються люди, які підходять, якраз жінка в біло-червоному білому стягу.
апранутая ў сцяг падышла і далучылася да 6. Вось так шмат тут далучаецца. Ну, некаторыя, конечно, бывае, і сыходзяць, но большасць далучаюцца. Опа. Вось я бачу каля 6 Насту Гусеву, гераіню недавніх падзей вакол Дмитра Палієнкі. Наста, Рада Свобода лекції розділилася, тебе вітаю. Як ваші справи, що ви робите? Ми зараз збираємо сродки у підтримку політичних зневолених, які зараз знаходяться у турмах і у СІЗА. Перелічіть, коли ласка, Вадим Бойко, Микита Ємельянов, Ілля Воловік, Михаил Жемчужный, Святослав Баранович. Тут мог быть еще и Дмитрий Палієнко, але ось він Але він зараз... Уже побач тут. Його визвали. І він першою справою йде збирати гроші на солідарність, на підтримку іншим політичним зневоленим. Так, у нас сенс у тым, што курапаты зараз гэта не толькі шэсце, гэта ўся краіна. Пакуль нехта знаходзіцца ў няволі, тыя людзі, хто змагаецца за нашыя правы, за нашу свабоду, у няволі знаходзіцца ўся краіна. Вось вы, Дмитрий, отбыли зараз у неволі больше за полгода, так? Вось, ну, каково это, вот як это? У турме. Ну, не першы раз ужо. Вы призвычаліся, так, а вось такі, як Воловік, он же першы раз, у яе дзіцёнак нарадзіўся на волі, а ён нават не бачыць. На жаль, улады, у іх спроба ізаляваць усю актыўную моладзь. Яны хвалююцца там, мабыць, Майдана нейкага. Гэта пайшло тады, калі, ну, пасля падзеі мы будем долучацца до колонны, бо мы Украіны. Гэта все пайшло адтуль. Яны хвалююцца. З Украіны, так, да? Так, яны хвалююцца. Усе гэтыя вось біркі там за экстрэмізм, там вось новыя гэтыя артыкулы. Гэта ўсё пайшло пасля 15-го года, пасля Майдана. А что там у вязницах кажуть про политвязнів? Ось на Валдарці есть такое понятие политвязнь? Когда вы кажете, я политвязень, вам кажут, какой политвязень, тебя за хулиганку затримали? Ну так, я амаль сядзеў побач за тымі людзьмі, як уже, ну, я вам казаў, якія былі за Кондрусем. Вось. Яны там пра яго распавядалі. Удзельнікам плошчы, які рэзваў сябе вены, так? Так, так. Дарэчы, а пра яго што-нибудь вядома вам? Пра Кондруса? Ну, я з ім асабіста не знаёмы, але, ну, сачыў за яго справай, конечно. Вы до конца шэсця пройдзеце на Куропаты? Да Куропатаў, так. До конца пойдзем, да. Падчас, калі вы былі, дарэчы, вот калі вы сядзелі з сакавіка, да, праходзілі розныя мерапрыемствы там у Куропатах, было адзначэнне 30-годдзя артыкула Зенона Пазняка і Шамілёва. Вам там якая-нибудь інфармацыя пра гэта даходзіла? Уся інфармацыя была дзякуючы адной газеты «Новы час». Іншай інфармацыі не было. Вось. Новы час ўсё ж таки даходзіў да вас? Даходзіў, так. Добра, дзякуй. Пашпарт вам вернули? Яшчэ не. Чаму? Ну, А ведь уже мусите, вы как, ходите по некой давецы? не, ну, пакуль я пішу скаргі, мне, ну... Что отказываете? Яшчэ прысуд не ўступіў у законную сілу. А, Таму обскардзілі вы? так, Конечно. абскарджвалі, даслалі скаргу, і пакуль я разглядаюць, то бок Зміцер не знаходзіцца зараз на хатняй хіміі, вось, і можа далучацца вось да 6, Так, пакуль ёсць пакуль ёсць магчымасць, ёй карыстаюся. А, так калі будзе хатняя хімія, то у вас будет абмежаванне, пэўна, на ўдзел у масавых мерапрыемствах. Ага, та-та-та. Вы нават не сможете заходить у краму, где продают спиртное, где разливают. У тэатры, кіно, нікуды. Так. Можа быць такое, што нават з хаты нельга будзе выходзіць. Мы пакуль не ведаем, гэта будзе пасля абскарджвання. Вырашае ўсё інспектор, так. Ну, мы самі, ну, пакуль не ведаем дакладна, як это. Вось вы збираеце грошы для палітвязня, а куды гэтыя грошы пойдуць? На што? На аплату адвакатаў, іншае. А што такая патрэба ёсць? Вы ведаеце? Канешне. Бо гэта трэба штомесяц збіраць, напрыклад, на Валадарку і на калоніі вялікія перадачы па 30 кілаграмаў. Вось гэта вельмі шмат фінансаў. Наша, вы кажаце, як чалавек, які прайшоў праз гэта, да? Гэта вельмі дорага.
вось мець у сябе палітзека гэта У сям'і. у сям'і гэта вельмі дорага каштуе і не ва ўсіх вось напрыклад у Змітра не было блізкіх людзей, якія б маглі яму дапамагаць фінансава. Толькі таварышы вось я таму вось астатнія таксама ў розных становішчах людзі не ва ўсіх бацькі родныя Напрыклад, той могуць жа дапамагчы. Абаранович, які, на жаль, дагэтуль не прызнаны палітвязням. Але гэта не значыць, што яны павінны сядзець і есці баланду адну. Разумееце? Я хочу долучиться до этой инициативы. Ой, дзякую вам вялікі. Вялікі дзякуй, вельмі прыемна, што вы дапамагаеце, таму што насамрэч гэта вельмі Ну, важна. шкода вельмі этих людей, так. Гэта вельмі... Я был на суде над Барановичем. Жемчужного не ведаю докладно, но над Барановичем был, бачу его. Мужный человек. Ну, ось он потрапив в таку ситуацію. Добре, дякую вам велике. Мы будем вести далі репортаж. Нагадаю, это Радио Свобода. Мы ведем репортаж с шествия на Дяды. Только что мы размовляли с Настей Гусевой и с Дмитром Поленко. До речі, ну так вы заяву не подписали, пробачьте еще раз. Не приняли? Мы згуляем веселье без гэтых паперак, першапачаткова, а калі ўжо аддадуць пашпарт, потым ціханька распішемся. Ага, так вы подали все ж таки ці ні? Мы сваё веселье, Потребен пашпарт. мы сваё, у нас будзе свой чалавек, які нас абвесціць мужам і жонкай. Мы ж анархісты дурныя. Ну добре. Я пытаўся наконт вяселля, бо нагадаю, это такая вельмі лірычная гісторыя пра тое, што Зміцер Паліенка, знаходзячыся на Валдарцы, напісаў сваёй сяброўцы Насце Гусевай ліст з прапановай пабрацца шлюбам. Гэты ліст спачатку, вернее, адказ на гэты ліст ён доўга не атрымліваў. Наста атрымала гэты ліст, але яна адказала згоды, але вельмі доўга Змітру гэты ліст не перадавалі яе. Потым ён уже па іншым каналам, я ведаю, што это праз нейкіх людзей, даведаўся, што яна так пагадзілася. Але вось у іх дагэтуль, гэта было улетку, але вось дагэтуль яны не могуць пабрацца шлюбам. Спачатку ім казалі, будзе суд, калі вас судзяць, так у турме, значыце вяселле. Выйшаў на волю, на шчасце, Зміцер Паліенка, але ўсё роўна не можа пабрацца шлюбам, нават заяву падаць у ЗАГС, бо не прымаюць, не мае яго пашпарта. Вот мы толькі што яго чулі, што ён патрабуе, каб ему аддалі пашпарт, не вяртаюць. Ну і самы час падайсці нам до Юрася Беленькага, аднаго з арганізатараў шэсця. Юрась, добрый дзень, Радио Свобода. Віншую вас чарговым шэсцем. Ну, все ж таки, як вы его оцениваете? Ці немало людей? Ну, слава Богу, я так устершен, слухайте. И надворье. Ну, какой может быть? Надворье весь час такое на Дяды. На Дяды, да. Бывает ливень такий уже дождь. Бывает снег и все это. Ну, ненормально. Але приходят люди и молодые, и сталого, и среднего веку, и идут, и настрой отповедный. Самое главное, вот я гляжу, вот глубокое разумение вот этой з'яви, что такое, духовную сутность вот этой з'яви. Разумеете? А яка духовна сутність, по-вашому, ось цієї з'яви? Духовная сутность тем, что наши продки, наши попередники створили для нас эту землю, эту державу. Нашу мову, нашу культуру нас створили. Мы их шануем. Мы удячністю, удяку, пашану їм віддаємо. Але ми демонструємо і те, що ми є сьогодні, і ми глядимо наперед. Тобто ті діти, які ще маленькі, вони бачать гэта шестя. Гэты діти так само прийде час будуть стоять у гэтых шерагах, нести. Вот бачите, Сигналюють, да, вітають. Люди нас. Это Автомобілі вітають. Автомобили, не только, люди стояли на узбочине, так само витали. Разумеется, вот это все, вот это сенс нашей духовной эмоции. Вот знаете, не хочу называть одну нацию, но сегодня вот рассказали люди. Ну, и она... Давайте не без нації. Да, вот інша країна мається на увазі. У них нема такої традиції. І були люди там, у гостях, і кажуть, як же так? Ну вот дед, бабка, ви ж вот недавно дошли на життя, там, ну, недавно, там, 10 років, і ви ні одного разу не були на могилках. У вас нема такої традиції, як радувниці, зяди. Ну, кажуть, ні, нема, ми ніколи не чули, ні. І вони от зв'язали з тим, що от нема такої традиції, і нема, ведаєте, нема ніякої, не то, що совісті покоління, нема навіть такого живого
вот такого адчування важності і чоловічого життя. І того, Я разумею, это такая глубокая философия, да. Все зрозумело, але вот такая речь. Ну, это шествие все ж таки как бы оно больше політичне. А чому, на вашу думку, треба вот політизувати свято, вот этот День дзядоў, День поминовения продков? Ну, сьогодні ж шмат хто з білорусів, в основному з заходніх територій, католиків, їдуть ось на могилки, навідати могили своїх продків. Навошта спатрэбілася ось, што шмат гадоў у гэты дзень праходзяць менавіта ў курапаты. Пад чырвона-белым сцягам крычаюць «Жыве Беларусь». У чым праблема такая вось? Праблема гэта можа знікнуць, калі будзе ўласна беларуская дзяржава, дзе будзе сказана праўда пра трагічную нашу гісторыю. Она не договорена, это правда, так? Это правда, это мы цудоўна ведаем, архівы КДБ зачынены. Больш таго, не то, што не договорена. Вот тут ідзе Ян Дзяржаўцаў, які, скажем так, адкрывальнік хайсоў. Больш таго, з боку... Это место пахавання таксама под Витебском. Такое курапаты, Курапаты уже назвали это витебские курапаты. А по Беларуси таких больше за 50 мест? Може больше за сотню. Уже доведаюсь, уже вядома. Уже вядома, так. То, глядзіце, замест таго, каб спрыяць, ушанаваць годным чынам гэтае месца, сказаць слово падзяку гэтым людзям, які зрабілі, гэтага чалавека цягнуць да суда. За то, што ён зрабіў незаконнае пахаванне. У чым оно заключалася? Яны пахавалі косткі, якія чорныя капальнікі, шукаючы золата, што на магілах гэтых несчастных павыкідвалі. Значит, яны годна іх пахавалі ў труне. За гэта іх прыцягнулі да адказнасці, штраф давалі. Вот стаўленне гэтай дзяржавы. Таму пакуль ёсць у нас такое палітычнае кіраўніцтва, да гэтай пары, конечно, палітычны падтэкст, палітычны складнік акцыі будзе. Пакуль не будзе сказана ўсё праўда пра ўсе шматлікія курапаты. Пакуль не будзе адпаведным чынам уганаравана памяць на дзяржаўным узроўні. Пакуль не будуць урэшце рэз зроблены прававыя механізмы, каб гэта не паўтарылася, правыя палітычныя механізмы. Таму увесь да гэтага часу, конечно, палітычны складнік будзе прысутнічаць. Скажите, Клавдий раз, а вось тое невялікае, што робіць, тым не менш, дзяржава для памяти расстрелянных у тым ліку. Я маю на увазе вот этот мемориал в Куропатах, это знак, что поставили, огородили Куропатское урочище. Вот гэта робится под тиском людей, под тиском оппозиции, под вашим тиском, может быть, тыліку персональным. Ці это улада сама вот поступово сталее, мудрее, пачинае нешта рабіць. Как вы думаете? Я с вами не згодны, что это... Я две альтернативы. Что гэта тут праява добрай волі дзяржавы. Бо якраз мяне из-под Рабуевала судзілі за усталяванне крыжа памяць... Вот недавно, улетку, так. Да, забитым літоўцам. Я был на этом суде, да. Вы былі, да, на суде, дзякую вам. І вы бачылі сутнасць гэтага ўсяго. Ну, як далей, куды ісці? Калі літоўскі народ папрасіў ад імя іх забітых усталяваць там крыж, мы это зрабілі. І крыж гэты выкапваюць, звозяць, а нам даюць штраф. Калі дзяржава учыняе крыжалом у Курапатах, таму адразу... Под крыжалом, вы кажете, это в этом годзе больш за 70 крыжоў вялікіх, якія былі усталяваны ўздоўж Курапатаў па перыметры, былі зруйнаваны, вывезены, і дагэтуль невядома, дзе яны знаходзяцца. Пачалося, я кажу, з таго з літоўскага крыжа. Потым крыжалом быў у дачыненні да драўляных крыжоў і ў тым ліку металічных крыжоў, которые былі пастаўлены намі, калі не памыляюся, яшчэ гадоў 7 назад. Так, там где-то недзе 20 крыжоў каля кольцевой дороги. Абсолютно. То есть металічныя, якія, прынамсі, я сам сваімі рукамі таксама усталёўваў. Это было ўзгодна. Так, яны нікому не перашкаджалі, просто была установлена агароджа до іх, і потым раптам в один дзень высвятляецца, што іх уже няма. Причем это было узгоднено в свой час навуковым кіраўніком Курапатаў Майей Тодоровной Кляшторной, дочкой расстраляна поэта Кляшторнага. Это все было фактично на узгоднено с державными структурами, с державным представником это было. И после этого таемно по-бандитску робятся такие речи. Вот после этого, ведаете,
Ну, ваш адказ такі, што не, это все не адбываецца шчыра. пад ціскам людзей. Это да? не шчыра, больш таго, это не шчыра. Больш таго, я лічу, што это з кепскімі мэтамі. Бо пасля таго, як быў установлены помнік улады ў Курапатах, мы страцілі всякую магчымасць не то што ўсталёўваць новыя крыжы, а нават замену рабіць спарахнелым крыжам. Вот у чым справа. То есть, Я чуў такую пазіцыю, што лепш бы они туды не влазілі, было все добра, а зараз... цяпер стала горш. Значна горш. Таму А я вам скажу, все ж таки, вось была ноч расстраляных паэтаў, і гэты мемарыяльны знак, освечены вось у чырвоныя белыя колеры, так мы знайшлі такое световое вырашэнне организаторы этого мероприятия, этой акции, феста этого, добра глядзелася. І ён впісаўся вось у ту гару Голгофу, ён впісаўся у гэты лес, і ён нясе пэўную такую сімвалічнасць, дадае всему этому месцу. То бок, ну, магчыма, не дрэнны все ж таки знак оказаўся. ведаеце, сама... Спачатку ж была ідея паставіць его там унізе, каля уваходу на Курапаты. Абсолютно дакладна. І там бы ён, відаць, уже згубіўся. Ён не згубіўся бы. Ён быў відзон бы якраз бы з дарогі. Ён бы відзон быў. Ну, видно бы то быў, конечно, быў это ж не, відзон, это ж не скрэпка, што ў кішэню можна схаваць. Але на Голгофе ён зараз добра глядзіцца. Не, абсолютно. Перакрыли доступ до габрэйскага каменя. Вы ж паглядзіце, кампазіцыйнае вот это оформление помніка народного мемарыяла Курапаты, яно ж было зроблена мастацтвазнаўцам Зеноном Пазняком найперш. Была прыцягнута група архітэктараў, там і Марачкін удзельнічаў, ведаеце, і Шатэрнік і іншыя. То есть композиційно все это было вельмі професійна, грамотно зроблено. Вот якраз гэты помнік, ён не вписывается. Я ж вам не дарма сказал, что вот глядите. Добре, господар Юрась, это не будем уже спрашиваться, а тут справа густо. Мне подается, что вписывается, вам что не подписывается. У меня есть питание, я от Сергея господара Попкова мучу этим питанием. Чому, скажите, партия КХП БНФ, ну, дагэтуль мае дазвол дзейнічаць? Чому улады, при тым, што вы такія рашучыя апозіцыянеры, вось дагэтуль вас терпяць? Были некалькі спробаў нас ліквідаваць, былі і суды, і выстаўленне прэтэнзій у свой час сур'ёзныя. Але, ведаеце, ісці уладам на крайне брутальныя меры ў дачыненні такіх людзей, як мы, напэўна, яны пралічылі, што это будзе гора для іх. Лепш пакінуць нас все-таки ў легальным полі. І гэта яны, напэўна, правільна палічылі. Это будзе больш мудрае рашэнне, чым стварыць сітуацыю, у тым лік не толькі ўнутраную, але і знешнюю міжнародную сітуацыю. Ну так, вы чакаеце, што будзе, і хутчэй за ўсё будзе сапраўды вялікі міжнародны розгалас, калі партыя, якая стаіць у вытокаў незалежнасці Беларусі, вось будзе раптам, і будзе адмоўлена ў рэгістрацыі, так? І мы тое все ведаем. Таму, конечно, існаванне, мы фактично існуем, скажем так, по подпольным... По легальным, так, да. Я ведаю, что у вас проблемы с арендой, с ничем. Зусім есть проблемы. Не хочется про это говорить. Так, да. Гэты дзень. Это проблемы всех партий, якія дзейнічаюць у Беларусі. Але галоўнае, что, ну, что такое партия? Это супольнасць людей с поглядами, с дзеяннями, якія ведуць актыўнае палітычнае жыццё, якія несуць правду у грамадства, не глядячы на ситуацию, якія терпят пераслед, и не глядячы на это, позбавляются працы, колькі у нас таких людей было, калі открыто просто из працы выгоняли. Галоўнае, ну вот як Зенон Пазняк вызначыў, у это цяжкі час, сапраўды цяжкі час, стаять на своем. Вы это протягиваете, так, да. Сегодня будет заява Зенона Пазняка, так? Конечно. Она у вас в кишені? Ну, и у меня... Послухаем. Послухаем, так. Тому... А коли вже можна буде включити кнопочку і побачити на екрані Зенона Станіславовича, який вимовляє оттуль сюди, в Куропати? Это... Технично, это ж магчыма. Не проблема было бы это заработать. А чому ви не робите? Могли заработать. Ну, разумеется, все ж таки есть
Я про креативность, про то, как про ваши акции были, ну, привабные, как они... Вот «Ночь расстреляных поэтов», на якой я присутничал, там был змонтажованный адмысловый экран. Люди, как не толпиться каля вот этого места, где все отбывалось, они могли стоять у боку и глядеть на экране, что там отбывается. Выдатно. З одного боку. Ну, я читав коментарі. Многие люди так осторожненько зробили заувагу таку, як би не перейти некую грань. Коли вже на могилах почнеться Ну, так, перформанс такі некий. Ви розумієте, це вельми тонка грань, є вельми тяжко. Ну, так вона є, ця грань, але все ж таки треба думати і про те, як приваблювати молодь. Там було, знаєте, скільки молоді? От порівняно з вашої акції сьогоднішньої, то максимум в 10 разів більше. Ну, я би не сказав. Оля, я про молодь. Я про нікого, не огульну. Огульна кількість прикладів та саме, а ось молодь там була. Я можу сказати так. Тих людей, які на Куропатські могили приваблює тільки некий перформанс, да, це, ну, Вам такі не потрібні. вельми хистка глеба. Ні, добре, що вони прийшли. Но я просто кажу, что глеба все равно это хистка. Сьогодні з вами, завтра не з вами. Ну, да. А тут уже такі моцні, загартовані бойці. Ведаєте, напевно, некий, як у Біблії, знаєте, Христос сказав, стойте на камені, да, вот это вот. От повинен некий камінь бути. До речі, ось я зауважив, сьогодні, під час цієї акції, люди несуть так само крижі древляні, але маленькі. Чому маленькі? Звичайно, такі несли великі, там закопували кілька крижів. Це відказ на ваше перше питання. Тепер вже немагчимо закопати ці крижі після того, як Чому такі принесли, такі ось символічні. уворвалося у Куропати. Я не хочу, щоб мої люди, які запрошені мною, потім мали проблеми з судами і всім остальним. Ви розумієте, а ви говорите поліпше. Погоршила, і шмат погоршила ситуація. Да сам факт, коли ламали крижі, да гэта при комуністах відкрито не було опошні годи. У 60-х годи, може 50-ті, там 30-ті. Але опошні годи знамання Савдепі навіть таке вони не собі Так, ламали, ось я вел репортаж тут на моїх очах, їх як людей, як неких шкелеты людей, вот их в машину сгружали, вывозили. Это жудасное было видовище. Это жудасное видовище. Это, знаете, ну, не знаю, ну, верники, это, разумеюсь, мне хто християнин, що відбулося. Сьогодні перечитав послання до філіппійців, і там так само апостол Павел каже про те, що, ну, є люди, які до Святий Криж там відносяться так, то есть в такому контексті, що це, ну, це далі нема вже межі, куди йти. Тому, шановне господарство, шановний Олег, что я могу сейчас сказать? Слава Богу, что вот есть гэтые люди. Слава Богу. Вы Ну, так, які вже 30 років ходять. Добре. Вот девчонка тут, ей 18 годов где-то. Добре, ми її Сколько тебе знайдемо. годиков? Ну, Колька, признавайся. Добре, ми зараз і поговоримо. Ну, Добрий день. Это вас, про вас каже Юрась, да, что вам 18 годов, и вы пришли сюди. Сюди. Так? Так. Чому прийшли? Ну, традиційне таке питання для дідів, для наших репортажів. Чому ви сюди прийшли? Навошта? Що вам вот тут лепше, ніж где-нибудь там у кафе, у ночной кав'ярні? Ведаеце, мы по літаратуры у ВНУ проходзілі Ластовскага. Пачытала, спадабалася. Вось ён там ляжыць у Куропатах, таму менавіта я іду сюды. Про себе что вы скажете? Может, как вас зовут? Амалія. Амалия, где вы учитесь? Ну, я разумею, да, не треба сказать, где докладно, БДУ, так? БДУКМ. Вы, будучи наставницей, видать? Не, БДУКМ гэта мастацтво. А, 8. Я буду турагент. Ну, дякую велике. Ну, чого ви чекаєте в 6? От ви пройдете зараз у Куропати, так, на мітингу побудете, послухайте промови там, зачитають заяву дослану заміж Зенона Позняка, і він скаже про те, що це така ось влада і так далі. Вам все це невідомо? Мне гэта вядома, але ведаеце, што я іду туды не па палітычных, а таму што мне вельмі жаль, што нашу беларускую літаратуру там згубілі ў 37 годзе. І таму, каб ушанаваць памяць нашых літаратараў у першую чаргу, ну і астатніх людзей, якія там былі, я іду сюды. Так, это вельмі, конечно, болюче. Я так само, калі быў на ночы расстрелянных паэтаў, істокі
там гучала вершаў, урыўкаў з прозы, асабліва мяне вот, вершы Мойшы Куйбака закранулі. Я вось упершыню пачуў, наколькі это глыбока, наколькі это добрыя вершы. І сапраўды, што страціла літаратура беларуская і сусветная з-за таго, што это людзі сышлі так рана. І не стварылі нейкія больш магутны, такі вось больш прывабны кавалак культуры, як беларуская літаратура, ну, для нас всіх. Дзякую вам. Дякую так само. Дякую. Это было... Нагадаю, мы находимся на шесте дедов. Мы идем в Куропаты, это Радио Свобода. Я Олег Грузилович, мы едем репортаж с дедов. И только что молодая девушка, студентка, рассказывала нам, чему она пришла на это шесте, чему она сейчас идет в Куропаты. Олесь Чахольський долучився, секретар КХП БНФ. Наперед йдуть представники правоохоронних органів. Да? От їдуть люди, підтримують сигнали. Да? Ведаєте, що це роблять? Знімають. Это передают информацию. Передают номеры, да? Да, номеры передают им, это самое. Ну вот, разумеется, ну, что можно сказать про этих людей? Яны что, потребные будут вольные Он будет загад, пильно. Да, яны працуют на кого? На Россию, на российскую оккупацию. Куда это свестки? На Россию. Ну это ж на наш режим. А вся информация с их потом идет на Лубянку. Там створається база дадених людей. Може, вже створено давно? Ні, так це ж додається. Постійно додається. Добре, скажіть, це от йдуть міліціянти. А як ви ставитесь до того, що за колоною йде дворничиха з двома метелками і нібито там прибирає нечто? Це, як кажуть, показує вже повний маразм цього режиму. Розумієте, ми завжди проводимо мероприємства, у нас завжди чистиня і порядок. Це зауважу. До речі, а ось після мітингу у Куропатах, чи буде якась приборка от після? Ну, може, хтось викинув окурок, там, пачку сигарет? У нас такого ніколи, по-перше, не було, щоб хтось там кинув би окурок і пачку сигарет. В Куропатах. Менавіто з тих людей, які тут йдуть. Такого у нас ніколи не було. Ну, а тим не менш, регулярно КХП БНФ і ось ваша структура, яка сочить за Куропатами, проводить некие мероприятия по приборке там? Там прибрали вже. Там регулярно прибрали? Ну, конечно. Так, конечно, там прибрано. Ну, загадчик Боровлянского лісгасу мені розказував, що вони так само шмат роблять, прибирають, і суботники там ладять, і древи там старі прибирають. Такое є? Ну, є такий там факт. Ну, я кажу, дерева не прибираються, але я вам покажу. Там вон валяється дерево, воно не прибране. Я був... Ну, може, упало недавно? Ну, літерально я був позавчора, і воно як лежало, так, в принципі, і лежить. Ну, це ж державна структура покурений, там напишуть паперку, загад, от що треба прибрати чергову. Ну, раз на год проведуть суботник, привезуть активістів Федерації профсоюзу. нарежуть їм тих сосен здорових ще, як кажуть, для показухи. А після їх приходи їх, вон, галля, там ціла куча лежить. Як кажуть, раніше ми всю цю справу робили, спокійно все, ну зараз тут є певна складаність з тим, що вони запустили туди і вірус, це пам'ятний знак так званий. І їх наша задача була взяти під контроль і спинити усталювання крижов. До речі, ось огорожа, яка з'явилася вокруг Куропатів, ті вона працює. Я маю на увазі, ось були факти вандалізму, да? Нібито усталювані ніде камери, так от обвіщалося з цих супрацовників Боровлянського лісгасу, що нібито усталювані камери, які допомагають ось пропильновувати цих вандалів. Ці це працює, ці роблять вони свою справу. Це, ведаєте, просто для показухи так само зроблено. Ви міркуєте, це показуха? Нема проблеми там. Для того, щоб знищити було крижі. От що це зроблено для чого. Я вам хочу сказати, що, до речі, коли там ще можна ніяк поглядіти на те, що усталювано з боку Заслав'я колодищі, з боку Експобела з цього поля, там, з боку этого поїдем.
то тое, што усталявана з боку МКАД, і то, што там знесены тых 24 металічных крыжа, гэта незаконна. Таму што гэта тэрыторыя самой МКАД, вот это проходзіць, это тэрыторыя мемарыяла, і на той бок проходзіць яшчэ 100 метров от МКАДа на той бок уже города. Спадар Беленький рассказывал про это металличные крыжи. И поэтому то, что они поставили вот это, так, на схеме все, они даже не ведают, что это такое. Разумеете, что такое куропаты, они не ведают. Ну, мы вас зараз, пробачьте, мы вас зараз проходим каля церкви храму в честь всех святых. Так, это у нас улица Калиновского, 56. Тобок, ну, мы вот недзе уже полову маршрута прошли, так? Тому вот то, что они поставили с боку МКАДа незаконно, их посылаются на то, что те крыжи не трапили у ихную эту загороджу. Ну это смешно просто, разумеете? Потому что на схеме, згодно постановы 70-й об затверджении охоўных зон Мінкульта, там на схеме все бачно, что гэта тэрыторыя і узбочыны з боку Мінскага района і з боку... Добре, спадар, вот як ви ставитеся до этого автобусика? Вот такий блакитний автобусик, на ім камера усталявана, і яны записываюць вось это шэсце. Шэсце ж дазволена. Гэта ж, зноў жа ж, збіраецца да банк дадзеных. Яны ж это... І притым я яшчэ раз падкрэслю, не для беларускіх спецслужб, бо на Беларусі няма беларускіх спецслужб. Это все філія Лубянкі. И они збирают всю информацию. Ну, тут же те самые люди ходят, уже 30 годов, вас они записывают. А раптом хтось ще там, ну, разумеется... Ось як эта девчонка Мария навелчилась, ну, да? разумеется, ну, это такое подленькое. Ну, прийде час, за все откажут. И это... Вы так мяркуете? Конечно. И он наближается, просто наближается этот час. Они еще, напевно... Вы отчуваете, что наближается? И они еще, напевно, не разумеют, что... Кожны будзе адказваць. Добре, дякую вам велике. Ви тільки що згадали ресторацію «Поїдім». І я зараз хочу підвести до Ганни Шапутьки, довідатися, які там, що там нового там відбувається. Ганна, добрий день, Радіо Свобода. Пробачте, що я вас трубив, ви щось промовляєте? Ні, кажете, запитуйте. Спадар Олег Шахольський нагадав про ресторацію. Ось ми її шмат про що вже розмовляли, про куропати, але ось ще не згадували. Це протистояння з цієї ресторації. Ви шмат уже часу, другий год, там пікетуєте, удзельничаєте. Одна з самих активних людей, які протестують супроти цієї ресторації. Що тепер відбувається? Які, може, зміни, які, може бути, стосунки у вас з цими власниками ресторації, може, які тенденції цікаві назираються? Розкажіть, будь ласка. Ну, я скажу так, що нічого такого нового в стосунках з власниками не відбувається. І не може відбутися, бо для нас вони злочинці, і вони повинні понести відказність, юридичну відказність, і ця ресторація повинна бути знесена, як мінімум. Ну, а пикетование протягивается? Бывает, я еду по Кольцевой, один день бачу, что есть пикеты червоно-белчі. Бывает, нет. Пикетование протягивается щодня. Такие змены у нас отбылись, мы пикетуем с 16 годин. Только середа с 12. Тому, махчимо, коли хто призвичаюся, що у нас пикетование с 12, то ми уже фактично з весни пикетуем с 16 і до 21. Тобто у цей час пикетование відбувається щодня. Я сама стою на пикете 3 дні, тобто четвер, п'ятниця і субота. И я ведаю, что середу выспалась. Ну, вы загартованная женщина. У жару спекоту стоите, у морозы стоите. Морозы стоим, то бок и будем стоять до того момента. Ну, у вас там муж стоит еще побольше за вами, вам легче, так? Да. И будем стоять, пока все-таки не отбудутся змены, пока эта ресторация не будет зачинена. Я не кажу про, что пока она будет знесена, пока она не будет зачинена, и мы перестанем бачить вот эти танцы, гулянки, эти веселі. Зараз... Були на костках, як ви кажете. Так, були на костках. Тобто у Зайдеса що зараз змінилося? Вони на своєму сайті повісили об'яву, що у їх можна замовляти весілля. Я пам'ятаю, що коли він давав інтерв'ю, він казав, що нічого подобного тут не буде. Він це хто? Так, Зайдес. Що тут буде менавіта некий такий тихий сімейний відпочинок. Ну, але ж ми на свої очі побачили, що, на жаль, ніякого такого тихого відпочинку
як А что там відбувається? такое бывает? Яны фактично, ну як люди, які можуть приходити в ресторацію, які випивають, як люди себе можуть поводити спокійно. Вони не можуть. Фейерверков нема? Фейерверку нема, але ж є танці, є громкая музика, є скоки на батутах, Дитячие свято есть? дитячі святи, весілля є, то бок все це є. Ми це все фіксуємо, викликаємо міліцію. У нас вже доволі шмат, ми зафіксували це правопорушення, згодно з якими їх вже повинні зачинити по-новому. То бок не те, що вони там да, незаконно побудувалися, а те, що вони зараз порушають законодавство, яке обмежовує менавіта відпочинок, забороняє відпочинок на свіжому повітрі з заходнього боку меморіалу Куропати. То бок, ось, і вони це не виконують. І, але ж на великий жаль, я що хочу сказати, кругова порука чиновников и бизнесовцев, силовиков просто ураживает. Есть такая? Ёсць, тому що ми накерували вельмі шмат зворотаў, розныя інстанцыі, і Менрайвыканкам, Менаблвыканкам, прокуратуры, районные, областные. Ну, я скажу так, что рука руку мые, тому что тое, что, ну, я даже не могу назвать это отказами. Это просто некий бег по колу, и все. І некія чорныя дзіркі на ўзроўні Папернянскага сельскага савета, яшчэ Барулянскай міліцыі. Ну, это просто цирк. Конечно, мы паспрабуем падаць на іх у суд. Ну, дальше мы ведаем, якія ў нас і суды. Таму, ну, адзінае, што застаецца, это такі вось грамадскі, такі супраціў. То бок мы павінны трымаць. Магчыма, будзе нейкае зноў перафарматаванне. Скажите, а на які быў рэзананс вось тых артыкулаў, тых даследаванняў, якія робіць журналіст Макс Івашин адносна уласнікаў гэтай рэстарацыі. Ён там пісаў пра тое, што яны звязаныя з нейкімі крымінальнымі структурамі, там нібыта. Я не сцвярджаю гэта, но вот такая, я разумею. Вось Дзяніс, я бачила, ён прыехаў, ён тут. Дзяніс, прабачце. Да, ёсць ваш Дзяніс тут. Ну, нема, пакуль што нічога не было. Адносна вось апошні такі артыкул вельмі моцны. Такі сур'ёзныя Да, абвінавачванні. вельмі сур'ёзна, то бок, што это міжнародная такая мафія, да, то бок, ну, пакуль што ціха, пакуль спакойна, яны пакуль што суд позву не падавалі ніякую, ну, наколькі я разумею, магчыма, яны што-небудзь, ну, Улічваючы вот два папярэдніх судоў, я думаў, што, ну, пададуць неякі абавязкова, ну, нешта вот такое. Магчыма, думаюць, магчыма, нечым думаць, але ж я ўсё ж таки спадзяюся, што Зайдэс, да, чалавек, ну, это таксама чалавек, які павінен разумець, што чаму мы стаім? Мы стаім, яны думаюць, што мы стаім за грошы. Не стаім мы за грошы, мы стаім за кошт свайго часу, ахвяруе сваім часам, ахвяруе сваім здароўем. Ну, это традыцыйная такая абвінавачванне, а вы там за грошы Госдепу працуеце. Да, але ж это, ну, такім чынам яны вось такі нас абражаюць. Ну, магчыма, ім ад гэтага лягчэй крыху становіцца, я не ведаю. Але ж тым не менш мы іх заклікаем да Зайдэса, да яго чалавечнасці, да чалавечнасці Дубковай, той дырэктаркі рэстарацыі. Спыніцеся. Хопіць ужо здзекавацца над памяццю наших забітых продкаў, хопіць здзекавацца над нашим народом, хопіць здзекавацца над мораллю, і, ну, просто спыніцеся, спыніцеся. Это правда, что мне рассказывал Урбанович Денис, что там нібыта змяніліся ахоўнікі уже некалькі разоў? Да, яны мяняюцца, адны сыходзяць... А вось той Николай, ці як его, розныя у яго былі імёны, які пачынаў з ім увесь час канфліктавалі з самого пачатку. Здаецца. І ён ще працуе? Нет, ён сышоў, он працуе здесь і зараз у краме, быццам бы там гандлюе там спиртовыми напоями. Так а чому сышоў? Чому не сыходзіць? Это некая такая некомфортная праца, вось дзякуючы вашим пікетам? Я так разумею, так. У іх же таксама адбываюцца нейкія змены. Я ведаю, што яго бацька, вот у гэты час, калі ён з намі тут вось супрацьстаяў нашай варце, яго бацька захварэў вельмі моцна, пасля, ну, помер. Ну, не будзем эту сувязь працягваць. Да, то бок як таму, што магчыма ён менавіта гэта на яго нейку здзейнічаў. Чалавек не смог больш працаваць. Ну, але ж я гляжу, што фактычна яны все гэтыя ахоўнікі, яны не проста такія звычайныя, да, там людзі з боку. Это людзі, якіх вось зараз апошні чалавек, які быў у АМАПе, паўгады таму назад арыштоўваў нашых хлопцаў. То бок зараз ён працуе ў ахове, майор, то бок хлопцы яго ведалі. Ну, мы даведаем, што зараз працуе былы
спрацоўнік ДАІ таксама. Но это таксама, разумееце, і ён за намі назірае і здае Ну, куды яшчэ ісці былым супрацоўнікам праваахоўных органаў? Толькі кудысьці ў ахрану. Ну, это так, магчыма. Але ж вось я хочу сказаць, што варта будзе пастаяць, варта гэта мало... Вось это мне хвалюе сапраўды. Няўжо вы будете далей пастаяць? Ну, до Новага года яшчэ і больш? Нет, будем стоять. Так а калі это працягнецца яшчэ на 5 гадоў, 10, што будзе далей? Будзе бачна, што тут трэба, як кажуць, не трэба далёка забегаць, і будзем спадзявацца, што ў нашай дзяржаве все ж таки не будуць таксама змены, будуць рэформы, і магчыма, это все будзе насамрэч нашмат хутчэй, і нашмат і хутка мы побачым гэтыя змены, і хутка эта рэстарацыя будзе зачынена. Таму, ну, мы А вот такое пытанне. А патэнцыял ёсць вось у тых, хто каб каб по принципу эстафеты протягивать эту вахту? То есть, что приходят новые люди до вас, это обновление идет. Приходят без этого же немагчыма. Не так шмат, конечно, людей, як хотелось, але ж приходят, дапамагаюць, там часам долучаюцца 2, 3, 4 гадзінкі. Але ж... Ларыён трусаў працягвае хадзіць? Ларыён трусаў, да, і яшчэ іншыя хлопцы там прыходзяць маладыя. Але ж і хацелася б, конечно, зараз вельмі моцна нас падрэзала нашу варту этой выборы. То бок фактычна цалкам сышла еўрапейская Беларусь, вось на выборы цалкам яны сышлі з варты. І гэта, конечно, нам... Ну, выборы закончатся, вернуться? Магчыма, вернуцца. Ну, спадзяюся, што вернуцца. Ну, але ж вось, карыстаючыся вось тым, што я зараз тут з вами, хочу вас заклікаць людзей, далучайцеся, калі ласка. Нам не хапае нашай варце рэальна фізічных высілкаў, то бок рэальна людзей, просто людзей. То далучайцеся, калі вы лічыце... Да, бываешь, еду по Кольцевой и бачу, один человек стоит под стягом. Да, часам бывае, один чалавек стаіць, часам 2. То бок далучайцеся, падтрымлівайце, хто колькі там на гадзінку, на паўгадзінкі, на 3 гадзінкі. Ну, Ганна, я чекал, что вы пойдете на выборы. Чому? Чому ми повинні йти на вибори? Ну, такая активная. Я вас бачу повсюль і думаю, вот вы небось ходите по ганейкай окрузе. Які вибори? Виборів немає. Які вибори? А удільничати в цьому цирку і допомагати Ярмоше і Лукашенке легітимізувати цю владу, це я лічу, що просто так само удільничати в цьому злочинстві. Це, ну, ні, які вибори? Ну, есть такие резонные аргументы, ну, грунтовные, коли кажуть это люди, что те, кто удельничает в выборы, я маю увазі от оппозиции, они кажуть, что вот мы тем самым, по-перше, мы пропагандуем наши каштовности демократичные, по-другое, мы демонструем людям, які дагэтуль у якіх ілюзія, што нібыта ёсць выборы, мы демонструем реальную ситуацию в Беларуси. Я скажу так, что это самоподман. Гэта люди займаюцца самоподманом, бо як бы мы не хотели, да, вось, продемонстрировать, что мы ёсць. Зараз, як інтэрнэта, людзі ведаюць, што мы ёсць, век Ютуба. Не трэба дзеля гэтага такія высілкі, ну, ганьбіць сябе ісці на гэтыя выборы. Разумееце, то бок нельга дапамагаць Ярмошыны займацца этой фальсіфікацыяй. А я лічу, што все, хто удзельнічаюць, займаюцца менавіта гэтай фальсіфікацыяй. Ну, выкрываць таксама это трэба. Вось журналістка Ірына Халіў взяла, удзельнічала, яе знялі, не зарэгістравалі, відаць, верней, значит, але пад нейкай просто глупай прычыне раней звычайна бракавалі подпісы, а тут забракавалі подпіс ліста. Вот она показала, як это працуе. Ірину Халіп. Разумееце, без Ірини Халіп яны падбыліся все роўна так, як трэба Ярмошыны і Лукашэнкі. Мне не хочется крыўдзіць гэтага добрага, годнага чалавека. Але ж нічога б не змянілася ад таго, каб яна не удзельнічала. Разумееце, то бок трэба арганізоўваць супраціў, але ж это... Ну, это яе права і права іншых людзей, так. Але ж это не, я лічу, вось это як бы там не былі моцнымі прамовы, не былі моцнымі гэтыя пікеты, не былі б яны да места гэтай пікеты. Все роўна, гэта все на руку той же Ярмошын. Глядзіце, як яна кажа. Дык такого разгулу дэмакратыі яшчэ не было. І гэтыя выборы самыя дэмакратычныя. Што бачаць назіральнікі пакуль? Сапраўды, што ў нас удзельнічаюць усе плыні. Глядзіце, якія выборы, глядзіце, як... Ну, дзякуючы пікетам падчас гэтых выбораў можна было арганізаваць рэальныя акцыі салідарнасці. Вось каля суду Менскага гарадскога, калі пачыналі судзіць Змітра Паліенка, вось дзякуючы такому пікету адбылася вельмі моцная акцыя. Я меркую, тым ліку, можа, поэтому они отклали процесс, а потом, бачивши такую вот хвалю солидарности и
прысуд вынеслі такія, які не звязаны са зняволеннем. Гэтым людзям вялікая павага гэтым людзям, вялікая дзякуй за гэтыя акцыі. Але ж я скажу так, што все роўна гэта не каштуе вось больш вот гэтага глобальнага. Калі б не выбарчая сітуацыя, то вот такі пікет бы не удалося правесці. Я памятаю, як праходзілі пікеты каля Валдаркі, прыходзілі адразу, забіралі іх удзельнікаў і все, і это заканчвалася тым там двуххвілінным стаяннем, а тут гадзіну людзі стаялі, пікетавалі і скандавалі. Свободу Павленко. Нічога не хочу казаць дрэннага вось у бок гэтых людзей, якія ўдзельнічаюць у выбарах. Нічога, таму што это мае сябры, знаёмыя, добрыя знаёмыя. Ну, вас можна зразумець, што вы нічога не скажете. Ну, в сэнсе я адзінае скажу, што гэтага рабіць все роўна, на мой погляд, нельга было. Трэба было па-іншаму, калі ёсць магчымасць, ёсць нейкае жаданне, па-іншаму это ўсё арганізоўваць, але ж не ісці, не ўдзельнічаць у гэтым фармаце, гэтым цырку, які арганізоўваюць спецслужбы Лукашэнкі разам з Ярмошинай. Добре, дякую, Ганна. Все Дякую. равно, Я думаю, не, я просто думаю, что вот пройшло 25 годов, як при владі Олександра Лукашенка, може пройде, буде далі. Да, спречка вокруг того, удзельничать ці не удзельничать у этих декоративных мероприемствах, она будет протягиваться. Вы ведаете, что меня вельмі ураживают назиральники международные. Яны разумеюць, кожны раз ідуць нейкія справаздачы, да, там ад вясны, там права назірання, яшчэ там нейкія на сёрцы розныя кампаніі ёсць, што вось менавіта гэта парушана. Нічога не меняется, не перапісваецца заканадаўства выбарчае, ніводны пункт не мяняецца. Там дробязі есть, косметычныя дробязі з'яўляюцца. І зноў едуць сюды міжнародныя назіральнікі, і я лічу, што віна міжнародных назіральнікаў, это іх віна ў тым, што вось нашыя вось людзі ідуць удзельнічаць у гэтых выбарах, якобы паказвае ім, што ў нас сапраўды ёсць парушэнні, а яны атрымліваецца, што каб вось не было гэтых вось людзей, яны б напісалі, да, запісалі у тэчку Лукашэнкі, што ў яго ўсё плюсікі, плюсікі, плюсікі. Може там, откуль яны приезжают, меняется ситуация, ротация, приходят политичные, новые люди приходят, вот, а у нас те самые, и методы дзейнічаюць старые, супраць гэтых назіральнікаў. Сама, это вельмі важны такі, вельмі важна, каб гэтыя людзі, якія прыязджаюць назіраць сюды, каб яны паміж сабой камунікавалі і разумелі, што тут адбываецца і што нельга падыграць Лукашэнкі. На вялікі жаль, яны самі пакуль што падыгрываюць. І калі прызнаюць зараз гэтыя выбары, віна будзе вялікая на іх, разумееце, калі яны іх прызнаюць. А яны, вось эта гульня з Лукашэнкам у дэмакратыю, яна, на вялікі жаль, мы яе бачым, яна на відавоку. Гуляюцца, ён гуляецца, яны гуляюцца. Таму, ну... Цяпер час вы як вызначаеце, як такая адліга адносная ці замаразкі? Ніякай не адлігі, ні замаразку. Пальенку выпусцілі. Жамчужны сядзіць. Михаил Жамчужны, між іншым, вчора даслаў ліст, якім надсочвае, што адбываецца ў Курапатах. Нагадаеце, хто такі Михаил Жамчужны нашым гледачам? Жамчужны – гэта праваабаронца, это адзін з заснавальнікаў платформы Innovation, да, там, то бок новая это. Праваабарончай арганізацыі. Да, праваабарончай арганізацыі. Это выкладчик, былы выкладчик Витебского. Да, былы выкладчик Витебского університету, выкладчик фізікі, кандидат фізічных навук. І за што ж ён сядзіць? Ну, ён сядзіць за тое, што ён паспрабаваў дамагчыся справядлівасці і выкрыць тых людзей, якія менавіта вось займаюцца злочынамі, там, то бок, з боку міліцыянтаў, наколькі я разумею. Ну, наогул сядзіць за свае помнікі. Его осудили за ўжыванне недазволеных тэхнічных сродкаў для праслухвання там міліцейскіх этих перамоваў. Таму, да, з Вінтара... Ён тлумачыць, што это было ў праваабарончых мэтах. Міліцыянты, хто яго вінаваціў, тлумачыць это тым, што ён парушыў закон, так, службовай таямніцы. Паленку выпусцілі, дзякуй Богу, но яго ж не выпусцілі зусім, не вызвалі. Жемчужны, вернемся до Жемчужны. Так што з ім зараз, да? Я чуў, што он уже больш за полгода сядзіць у карцеры. Што за, да? Зараз я вам... Ліст? Вон нам покажет ліст для Михаила Жемчужного, палітвязня. Вось он даслаў пра хайсы. Урывок, то бок з газеты. Это лист непосредственно с Калёни, да? Да, непосредственно с Калёни. А вы с собой носите в торбе специально? А я вчора таки яго атрымала. Да, вось он піша, што дзякуй за віншаванне з днём народзіння, то бок, калі ён это атрымаў, за віншаванне, за святую малітву, то бок, з мінулага, 3 месяцы ПКТ,
ПКТ – это камера, помешкання камерного типу, да? Это горше за звичайно? І подарив мені 3 місяці ПКТ, ось гэты першиню. Тобто після карцера ПКТ – это для його як такі Всього просто адліга. 23 сутки з ШИЗО. Тобто він спочатку був в ШИЗО 23 суток, а після був, вже його дослали в ПКТ. А за що його кидають у карцер весь час? Ось він пише далі. Я почав жорстко змагатися, хлопець бути інтелігентом. Дослав заяву в Генпрокуратуру, адміністрацію президента, управління собственної безпеки, центральний апарат МУС. Ну, поки не успокоюється, пише, обскаржує ці всі покарання, і ось за це його пресують. Продовжуються перевірки, відписок не досилають. Ну, то бок ведають, що наступний крок – це буде звертання праз СМІ до президента. Учора дослали відказ у УДВП, Управління Департаменту виконання покарання, каб изъяли листи до правооборонця Лойки Насти. Ось. То бок, ну, за мяне не хвалюйтеся. Я вже шмат зрабіў за гэтыя 4 гады нашага знаёмства. Мае паслядоўнікі ў іншых калоніях працягваюць нашу справу. У його ще і послідовники є. Вивчав. То бок чалавек, разумееце, у яго ёсць мэта. Яго ёсць мэта змяніць ситуацию, то бок есть мэта. А колькі йому ще сидіти? 2 гады. Раз Ще 4 2 гады, то каля 2, магчыма, трэба І що, амністія до його не вживана? не Нічого? ўжывана, не амністыя. Паглядзіце за Лесем Юркойцем, што робіцца, паглядзіце. То бок чалавек ні за што таксама сядзіць. Зараз яго маці памерла. Олесь Юркойц – це митник ашмянський, який білоруськомовний митник, який шмат робив для краєвід, да, який шмат робив для розвиття білоруської мови, там, шанування історії. Пам'ять повстанців, то бок Його обвинувачили нібито у хабарництві. І нічого не признав, ніякої вини там за ім нема, але ж тим не менш, чоловік сядзіць до 10 гадоў, здаецца, яго. Ганна, вот такое складанное питание все-таки для меня, во всяком разе. Ну вот есть Олесь Юркойц, дякую вам великий за этот лист. Есть Олесь Юркойц, вот Михаил Жемчужный, Бойко, інші. Чому вони не признані вязнями сумлення правооборончими міжнародними організаціями? Ось я ведаю, що є поділ у Білорусі. Одні признають їх політвязнями, другі не признають. Чому? Для мяне вельмі паказальны зараз сітуацыя ў Расіі. Асабліва вось сітуацыя з мемарыялам, якія таксама калісьці вось пісалі, што калі ёсць нейкі сілавы элемент, Складник, да? складнік, да. Вот из Барановича. Так, вот, так, то тады якобы палітвязням, ну ось яны так прынялі разам і з нашымі, да, там праваабаронцы вясны, і з украінскімі, якія там украінскія праваабарончыя арганізацыі, што тады, маўляў, ну ті людзі не прызнаюцца палітвязнямі. Не лечы на тое, што згодна з крытэрыямі ПАРЭ, да, палітвязнямі прызнаюцца ў тым ліку і гэтыя людзі, толькі тэрарысты не могуць прызнавацца палітвязнямі. Тым не менш, яны гэта прынялі. Але ж зараз, калі ў Расіі былі вось гэтыя акцыі пратэсту, і калі была ўжыта сіла супраць маладых людзей, а яны так ці інакш вольна-невольна аказвалі гэты супраціў, і зараз у іх вось пачаліся гэтыя справы, кшалту справы Барановича, да? І мы бачым, як зараз, напрыклад, мемарыял той же выдаў спіс палітвязняў, і ў гэтым спісе усе гэтыя людзі, якіх міліцыя лічыць. За акцію на Балотнай, хто там, може, штурхануў міліцыянтаў. Все яны, все роўна яны ў спісе палітвязняў. Таму я кажу, што ўсё, на вялікі жаль... Вы хотите сказать, что есть некое незразумелое размежаванне сярод перабаронцаў Беларусі, чамусьці адны прызнаюць, вернее, чамусьці тыя не прызнаюць відавочныя, на вашу думку, факты палітычнага пераследу гэтых людзей. Мы залежныя, мы, напрыклад, незалежныя ні ад якіх там фондаў, рэсурсаў. Мы вось як ёсць, так і прызнаем, да? Ну, ось добра, мытнік Юркойц, які нібыта па законе, па прысудзе браў хабар. Вы думаете, это пераслед улады? Разумееце, у чалавека ёсць, да, ёсць презумпцыя невінаватасці. Гэтая презумпцыя невінаватасці, яна перш за ўсё. Олесь Юркойц не признал свою вину. Так, я был на суде, я памятаю это. И он не признал вину. Больше того, доказы супротив его грунтуются фактически только на показаниях одного человека, который ему нібито передавал. Ни материальных, ни видео каких-нибудь этого нема.
толькі вось ягоная заява. Відавоку гэта помста ўлады, якая проста расправілась з Алесем Юркойцем за яго вось погляды, за яго. На вашу думку, была група мытнікаў, якія сапраўды бралі хабар, і вось улада скарысталася тым, што таксама на этой мытні працаваў Юркойц, які беларускамоўны і беларуска-патрыятычны, і вось з ім расправіліся і далучылі яго штучна да этой групы. Так, то бок ён пайшоў проста вось у адзіны рад са злачынцамі, якія прызналі сваю віну, якія сапраўды бралі хабар. Ну, так, у іх, яны кажуць, это так заўсёды робіцца. Ну, але ж тым не менш мы павінны бараніць чалавека. Мы павінны бараніць Алеся Юркойца, тым больш свайго чалавека, які быў за беларушчыну, які, можна сказаць, прысвяціў усё жыццё беларушчыне. І я лічу, што беларускія праваабаронцы павінны дапамагаць Алесю Юркойцу і павінны прызнаць яго палітвязнем. Спачатку праваабаронцам трэба неяк, можа, аб'яднаць намаганні, дамовіцца ці не? Ну, я, шчыра кажучы, вось, гледзячы, як это все робіцца ў іншых краінах, разумею, што гэта немагчыма, што ёсць розныя праваабарончыя структуры, якія маюць розныя погляды, і нічога. Галоўнае, каб яны былі і дапамагалі хто чым можа. Ну, але ж, канешне, калі ўжо міжнародная, вось эта супольнасць, весна, напрыклад, яны больш грунтуюцца на амністыі, на міжнароднай амністыі. Міжнародная амністыя дапамагае толькі вязням сумлення. І яны, на вялікі жаль, вось это крытэрыі ПАРЭ, яны ж взяли такім чынам, іх абкарналі, каб сапраўды фактычна можна было з гэтага чалавека зрабіць вязні сумлення. Ну, гэта абмяжоўвае іх высілкі. Разумееце, і гэта робіць вось эту несправядлівасць адносна сучасных палітвязняў. Яно робіць, проста, такой несхаванай такой. І вельмі прыкры, што яна ёсць, таму што это несправядлівасць, якую адчувае ўсё грамадства, якое ведае пра гэтую сітуацыю. Ну, яна не робіць добра для саміх праваабаронцаў. Ну, вось мне так бачыцца сітуацыя, што вось вы, Ганна, з вашай праваабарончай ініцыятывай, да, вы можете арганізаваць назіранне вось за гэтым шэсцем? Ну, конечно, нет. Нет. А вось мы бачым тут назіральнікаў у сініх камізэльках, якія ходзяць, фіксуюць все парушэнні, і вось міліцыя пакуль вас аказніку не замінае, да, то магчыма у тым ліку, што ёсць назіранне. Калі б гэтых назіральнікаў не было, то іншая была б сітуацыя. Але это назіральнікі магчыма толькі тады, калі вось вясна, іншыя праваабарончыя арганізацыі дзейнічаюць вось у межах пэўных міжнародных структураў. Так, і мусяць падпарадкавацца гэтым стандартам, якія агульна прынятыя. Я быў на канферэнцыі ў Вільні, калі гэтыя стандарты якраз прымаліся. Там былі спрэчкі, в тым ліку за больш шырокае тлумачэнне гэтых стандартаў выступалі беларускія праваабаронцы, но ім прыйшлося пагадзіцца, прынялі гэтыя стандарты, якія ёсць сёння. Вось это мы і маем, што адны прымаюцца, другія не прымаюцца. Бо Святаслав Баранович пасля вось такой дазволенай акцыі, так, паводле следчых, збіў міліцыянта. Реально там была іншая ситуація, ці не, хто зараз ведае? Відео, нічого там такого не було. Там сказали, що це були міліціянти, люди у цивільному. Він був цивільним. Які напали на молодь. Вячеслав анархістів, да? Виронив гэтую молодь. Тому сказати, що він збив міліціянта, він там якоби сказав, що він подозревав, що магчыма, що це міліціянт. Тобто, знову, як і у інших ситуаціях, як з Юркойцем, з Жемчужним, увесь час натягнута така ось вельми вина гэтых людей. Його терміни, які людям дали за ось їх так називаємо злочини, ці терміни невероятно великі і не заодно Барановичу относяться. Здається, 6 років. 6 років. Ну, я зараз не... За те, що там 2 рази вбивав чоловік. Так, ще, окрім гэтага, супроць яго, що там на його вельми моцний ціск відбувається. То бок так само, коли це ж міліціянт, да, там якби сам піхнув. Ну, гэта все такое, да. А на конт того, що ви сказали, що прийняли ось цей критерій, я скажу, що не павінны адны крытэрыі супярэчыць другім крытэрыям. Ёсць крытэрыі ПАРЭ. І ў гэтых крытэрыях прапісана ўсе 6 пунктаў. І на вялікі жаль, вось крытэрыі, якія прыняла вясна дзеля сябе, яны ў гэтыя 6 пунктаў
Ну, їх, ну, ніяк не уваходить ці 6 пунктів. Їх виходить максимум там 3, а може там вже. Добре, Ганна, дякую вам велике. Нема за що. Це була Ганна Шапуцька, керівниця ініціативи «Оборонім Куропати», яка Живи, Білорусь! шмат гадоў працує на той, каб захаваўся мемарыял Куропата, куди ми зараз ідемо. Ось апошня інформація. Да, вось Олег Чахольський, може у вас інформація є про этих от машинах? Вот і ось у мене, значить, Беленький запитав, він присутнічав при гэтым, як вони передавали інформацію Так. по гэтых машинах, які нас підтримують, їдуть. Ну, значить, один там відвернувся, а другий каже, ну, може, викликають на профілактичну гутарку. Але зараз є новий поворот. От зараз ми йдемо, літерально з... где мы переходили вулицу Куляновского перехода, пошла команда фактично рихтовать уже репрессии супраць организаторов и отказанного за это мероприятие. Это значит супраць. Я зараз скажу, что они за что? Дали команду якую. Зараз дали команду фиксовать все это самое порушения и все порушения при переходе вулиц. Это ось этот синий бусик фиксує? И он фиксует, и все остальные операторы. Им дадена зараз команда. А хіба були які порушення? Я бачу, що все йшли на Им зелене. сказали, это самое пожадано фиксовать усе, які ми розуміємо. Ми розуміємо, чому це все. Їм треба за що-небудь зачепитися, щоб, ну, наприклад, завтра почати адміністраційний процес. Ми ж це все розуміємо, що вони хочуть це робити. І супроть партії, і супроть Беленького. Тому що, ну, у Конституції всі прави дадені, ми ж не можемо їм не оплачувати щось, що. Ми нічого не будемо просити. Поэтому зараз рихтуется уже... Пам'ятаєте, были суды на конт того, что как оплатили эти выдатки на милицию, на медицину, на приборку. Есть у вас на это гроши? Вы собираетесь платить? Мы все податкоплательщики, мы это оплачиваем, все працують, все, хто ходить у краму, купляє з гэтых податков, оплачивают працу милиции, прибиральщиков. Вон, бачите, вон трактор едет, и за ими он целый бусик коммунальщиков. Ну это не смешно ли? А, вот поглядите, вон напереди это. Ну, слухайте, где вы бачили, чтобы тут после людей, которые идут в этой колонии, некое сметься было, чи что. Ну, это ж показывает варьяцкий стан этого режима. Вот и все. Вот такая зараз ситуация. Так что, да, мы разумеем, про что йде розмова. Так что, мы ведаем, что... Я не думаю, что мы не ведаем. Мы ведаем, что они рихтують уже переслід. Вот так. За то, что мы идем ушановывать память продков, яких расстреляли ихние попередники в 37-х, 41-х, 20-х годах, разумеется. Сколько здесь удельников 6, как вы думаете? Ну, некалькі сотен есть. И сапраўды пришли люди, яким болеть. Это мы зараз идем по Куйбышева. Нет, это мы идем по это самое, Ну, бачу вон. Карбышева, пробачте. Это улица Карбышева, и зараз мы наближаемся до этой автостанции, так? Так, и там до Лагойского тракта. Ага, и там уже наперед Лагойский тракт, а потом Куропаты. Кольцевая Куропаты. Обстановка. Ось Олег Чахольский, секретарь управы КХП БНФ, организатора этого шествия на дяды. И он рассказал про то, что паводле ягоных звестак міліцыянты атрымалі загад фіксаваць все парушэнні дарожнага руху, якія выпадкова можа робіць хто сходнік з мінакоў ці удзельнікаў 6, можа там ступіў не на тую дорожку, не паспеў на зеленое перабегчы по пераходзе. Вось. Так, Ремавтодор написано на тракторы. И вот машины с прибиральниками. Да, люди с метелками там сидят. Ну, вот нас здымают. Так само цікаво. Ну, нам цікаво, що вони там роблять. А здесь Чахольский звертає увагу на то, что... А ранее такое было? Не было. Это першиню за все эти годы. Першиню, скажем, вот такая вот демонстративная... Не, я шмат разоў бачыў, калі, напрыклад, пасля акцыі каля КГБ
ускладання знічок, да, ось, да. Одразу тільки сходять активісти, ось, тут же приїжджає машина от этого Ремавтодору і все прибирає. Ну ось, як на Куропатках такого, да, не було. Ні разу. От ви, все, як кажуть, живим. Подрихтувалися. Ой. Маразм повний вже. Синій бусик, який здимає 6, ось він паралельно так крочить поруч з нами. Так само этой чебурашка тут на им веде здымки. Нагадаю, колонна рушить по улице Карбышева. Это 6 на Дзяды, сегодня 3 листопада. И КХП БНФ и інші організації проводять традиційне шестя пам'яті, упоминання продків, у тим ліку тих, хто загинув у Куропатах. Тут у колонии был Павел Северинец, и я хочу с ним поговорить. Може, ён ще не сышоў, може протягивая ісці. Але я боюсь зараз выйсці нават на зеленый газон, каб потом меня не обвинуватили, что я нешта порушив. Ну, вось я бачу Павла Северинца и хочу до его подвести. Павел, пробачьте, калі ласка, вас перебиваю, вы тут рассказываете нечто цікаве. Ну, да, глядите працы з моладзю. Радио Свобода, Олег Груздилович, это Павел Северинец, письменник, сустрашеня БХД и герой недавнего скандалу с выключением, вертаннем и снова выключением з пен-центру. Скажите, ласка, Павел, у меня питання, навошта вам это пен-центр? Ну, мяне прымалі ў пэн-цэнтр, калі яшчэ сядзеў у малым сітна. І калі большасць маіх апанентаў яшчэ не была ў пэн-цэнтры. Таму, в прынцыпе, ну, я там быў і что это за организация? У нас есть Союз письменников белорусских, официальный, есть той, який от его отделился, видать, наоборот отбылося. Был огульный, потом отделились официальные, как бы, да, застались две таких мощных структуры. И вот еще некий пен-центр. Что это за организация, чем она отрознивается, чему за ее тримаются люди, так рвутся одни вступить, других хоть выключают так драматично. Ну, насамрэч, яна прадстаўляе беларускую літаратуру на міжнародным узроўні. Ага. А міжнародны ўзровень это все-таки як бы, ну, іншыя далягляды. З іншага боку... Пен это аббревиатура, это слово пен? Это аббревиатура, письменники, эссеисты, новеллисты. То есть, ну, это слово, еще обыгрывается слово английское пен. Так, осадка, так. Это обыгрывается. Але, в принципе, ну, як бы, это міжнародная структура, тому, конечно, як бы, Беларусі пен-центр патрэбны. Тое, что такая структура у Беларусі ёсць, это добра, але вот тыя падзеі, якія там разгарнуліся. А вы сябра Белорусского союза? Конечно, я сябра Союза белорусских письменников. Так, был, так. Ну, на съезде обновили. Ну, в реальности, разумеете, я могу быть в одной организации и с геями, лесбиянками, и с феминистками. Яны со мной в одной организации быть не могут. Яны запатрабовали, каб мяне выключили. Ну и, на жаль, вот Рада поддалась их там, что-то это таки у вас все из-за геев? Ну, там не только геи, то есть там целая идеология, якую я маю на увазі, это конфликт за вот этого питання относно... Не, конфликт нават не относно питання, конфликт относно ідеології. Ага. То есть ідеологія левацтва, культурного марксизму, яка не терпіць побач з собой нічога іншага. Вы павінны прызнаваць, што вось гэта круто, вось гэта нормально, вось гэта добра. Калі вы гэта не прызнаеце, мы вас будзем цкаваць, выключаць. А што, ад вас патрабавалі нейкага публічнага прызнання, што гэта добра? У реальности так и есть. То есть треба было альбо признацца, что все это добро и все это хорошо, и я это ухваляю, а коли ты это не ухваляешь, не, мы тебе... Я памятаю, вы вас обурила некая одна мерапрыемства, так? Меня обурила выстава, але я тогда не подавал. Ну, да. Что это за выстава была? Ну, кто его ведает, что за выстава, это была... Это была так, да, картинка добрая. Значит, это была ситуация, когда я только вышел с Куплина и пришел у помешкания пен-центра на Золотой Горце, а там висели выявы оголенных мужчинов. Я спытался, что это за голые мужчины. Это было уже, здається, 5 годов тому, ці більше. Больше нават. Это конец 13-го года, это 6 годов тому было.
Вось. Я спытаўся, што гэта за мужчына. Мне сказалі, што это камінг-аут, это гомасексуалісты, якія зрабілі камінг-аут. Спытаўся, а што яны робяць? Это признание в том, что... Это признание в тым, што чалавек гомасексуаліст. Вось. І ў выніку я спытаўся, а што яны тут робяць? Это ж не палітвязні, это не беларускія літаратары. Не, это просто вось геі з усяго свету. Яны прызналіся, што яны геі. Ну і, в принципе, пасля... Павел, може треба ж как-то ширей думать? У вас категории до этого были там либо политвязень, либо там письменник. Ну, вот, оказывается, есть еще и такие люди. Не, слухайте, яны-то ёсць, але не абавязкова завешваць сцены пэн-цэнтра такімі фоткамі, таму што, ну, шмат усяго адбываецца ў свеце. Я, як хрысціянін, ведаю, што гэта грэх. Ну, гэта грэх. Я шкадую гэтых людзей. Я іх люблю, таму што кожны з іх это вобраз і падабенства Божае. І, магчыма, хтосьці з іх трапіць у валадарства небёснае. Это, можа быць, там, наперадзе іншых хрысціянаў і так далей. Просто таму, што ён пакаецца прыме Хрыста. Вось. Але з іншага боку, я лічу прапаганду нармальнасці, прапаганду круцізны гэтага, то есть гей-прайд і так далей. Я лічу шкоднай ідэалогію, якая просто падрывае традыцыйную сям'ю, якая прапагандуе каштоўнасці неўласцівай беларускай нацыі. І, в прынцыпе, я маю на это право. Ёсць свабода слова. Безумоўна, так, это ваше право. Я лаўрэат прэміі Васіля Быкова за свабоду думкі менавіта. Так вот за эту самую свабоду думкі. Ну, а ваше отличение, оно адбылося, апошняе отличение, адбылося формально на законных подставах, як вы так оцениваете, юридично? Не, оно адбылося не на законных подставах. Паводле статута пэн-цэнтру. Агульны сход, ён жа з'езд, з'яўляецца вышэйшым органам пэн-цэнтру. І Рада, паводле статуту, арганізоўвае выкананне рашэння агульнага сходу. Так, я читал, что там шмат заўваг адносна и явки, и кворуму, и так далее. Не, кворум, явка, нема проблем. Кворум, явка были, это все признают, 59 человек присутничало, зарегистрировалось на съезде, 27 человек подтрымало рашэнне мяне выключить, остатние не подтрымали, но ось у выніку мы маем рашэнне. То есть я вас подтрымали Некляев, вас подтрымал Бальшевский. Безумоўна. І пазняка згадаем, які таксама членскі білет пэн-цэнтру мае і так далей. Насамрэч, Рада выключила праз 2 дні пасля з'езда. Добра, што зараз коротко? Будете спрэчваць гэта рашэнне зноў? Ну, насамрэч, я ведаю, што шмат сябраў пэн-цэнтру падалі заявы ў Раду за спрэчваннем этого рашэння. Паколькі я магу аспрэчваць толькі на з'ездзе, то, ну, будзе з'езд... Вы намерены трымацца за пэн-цэнтр? Глядзіце, сэнс не ў тым, што я намерены трымацца альбо не трымацца. Пытанне прынцыповае. Калі я проста кажу, ну все, займайцеся там, я кідаю гэтую справу, многія хрысціяне, якія апынуліся там, яны апынуцца пад ударам, то есть іх таксама будуць выціскаць. Мало таго, ёсць такая праблема. 9 чалавек зараз чакаюць сваю чаргі на ўступленне ў пэн-цэнтр. Это пісьменнікі, якія з'яўляюцца адначасова хрысціянамі. Сярод іх Алексей Марачкін, сярод іх Андрей Кім, сярод іх Олег Бембель, айцец Іан, сённяшні. Сярод іх Антоній Бокун, перакладчык новага заповеду. Ну, добра, дзякую вам, дзякую, Павел, да. Жадаем вам аднаўлення, а ім вступлення, добра? Так. Поспехаў, убачымся ў Курапатах. Гэта Радыё Свабода, мы працягваем рэпартаж, наўпроставы рэпартаж традыцыйнага курапацкага шэсця. Мы ідзем у Курапаты ўжо 2 гадзіны. І зараз мы набліжаемся па вуліцы Карбашева да Лагойскага тракту. Хутчэй за ўсё, там будзе какая-то маленькая паузачка на светлафоры, бо вельмі жорстка паліцыянты запатрабавалі, каб не парушаліся правілы дарожнага руху падчас шэсця. А арганізатары шэсця нават мяркуюць, што атрыманы загад збіраць нейкі матэрыял, потым, каб яго выкарыстаць пры разглядзе адміністрацыйных спраў супраць іх арганізатараў. Маўляў, калекцыянуюцца такія парушэнні. І таму на перакрыжаванне, безумоўна, калона спыніцца, згрунтуецца как-то, организуется, каб всем организовано пройти праз пикет. О, пробачьте, праз перакрыжаванне. Я уже заговариваюся, бо шмат говорю.
Ось Юрась Біленький при мені навіть підняв некий пакуночок, який лежав на тротуарі. І це робиться для того, щоб не покидати нікого сміття, не давати ніяких підстав, обвинувачувати організаторів акції у порушенні громадського порядку, у порушенні тих правил, які у яких мусить проходити ця акція. Я опинився у осередку молоді. Молоді люди, можна до вас звернутися? Пробачте, каже молодий чоловік, з яким я хотів поговорити. Це Радіо Свобода, Олег Розділович. Може бути, ви хочете щось сказати? Чому ви тут? Ми тут питаємося, звичайно. У вас пам'ять продків своїх. У вас є продки, які були репресовані? Ні, просто продків моєї нації білоруської. Так, огульно. Ну, а про своих что вы ведаете? Те правда были у вас, может, какие репрессованные? Нечто слыхал я так сам. У меня там есть поляки, вроде, и там поляк был один забитый, я нечто чув, але я не ведаю, где он зараз знаходиться, тому так просто. У вас серед продків були поляки, які нібито були репресовані, але ви Не розповідав. А як вас зовуть, пробачте? Змітер. Змітер, от Змітер. Ми розмовляємо з Змітером. Ви чули, но до конца не высветлили. Чому? Може, просто тому, що ще ви зовсім молодий чоловік, в якому году? 18. 18, да? Тобто у вас ще прийде вот это вот розуміння, що вам треба ведати, хто за вами був. Ці не цікаво ввогуле. От що? Цікаво, Ну, поки що не ведаю, як просто... Як це зробити? Ну, ведаю тримати, не ведаю поки що. Ага. Може, пізніше придумаю, що зробити можемо. І ось, ви знаєте, ведаєте, шмат є людей, які самі цим займаються, допомагають, є архів реабілітованих. Нема закритий архів КГБ, наскільки мені відомо, але є архів Національної архіві, є такі матеріали про реабілітованих, і там можна висвітлити. А ось історик Змітер Дрозд, ваш тезка є такий, і він розказує, що магчыма туди звернутися. Правда, вимагає шмат часу. От недавно яны цілий год висвітляли, домагалися поглядіти справу такого репресованого і реабілітованого чоловіка. Цілий год вони просили дозвол, тому що є потребування, що чоловіку треба доказати, що той, справу якого він хоче поглядіти, його свояк. Ось. От такі є всякі родні штучні тяжкості, але, як каже Змітер Дрозд, вони, в принципі, переодолювані. Їх можна переодолати, коли є на це жадання. Так що от вам є така можливість довідатися про свого поляка. Так, це ті не. Добре. Так, будь ласка, да. Ну, а далі вот ви йдете у Куропати, що ви там будете робити? Може, у вас якась знічка є, ви будете там сквітки складати? Ні, так? Нема зараз. Хотите просто послухати, що там буде відбуватися, Так, да? так. Цікаво. Добре, Змітер, дякую вам велике. Дякую.
Беларусь! Жи. Наслідки збройних сил. Так як я перемогу далі, але сумісних діянь не було воєнних. Так ось, у 77 коли я з Могилівщини приїхав у Починовці на вихідні, пам'ятаю, ось у мене поздно вже 10 годин вечора, вже 11, коровы выходят с паши, а я на маму хожу. Я уже сегодня ничего говорить не буду. Хожу в гости, а это все а потом завтра границы перейдем, буду ремонтовать. Что треба там, побачка шляпы. Сама, без року. Ну, пошел, сидит, бедновался, я. Это само. Присел корягого. Ну, учитель кончил. 15 годов учился. А дед уже 20 дней в школу ходил. Ну и это будет за политику разного. Я скажу, немцы, поляки, первые советы, другие советы. А Болоховцы. Где еще Болоховцы. Я историк КПСС, он на четверку сдал. И это самое, слыхал, не слыхал про этих Болоховцев. Или так. И далее. Я говорю, да не будет у вас просто старости. Вы что-то придумали. Скажем, гляди, пальцем тычет так в дорогу. Александр Махов посадил у Болоховцев. И этот едет Голубами, батько, за поле тоже был. И что две фамилии назвал. Плащевинок и Бокрич были у Болоховцев. А я скажу, я заслужил, я за 77 годов был. И парень, что он был, и тут соседка. Вот Магдалена. Не мясцовая, Вы хочешь напишешь, что Мальсер захочешь напишешь, что Мальсер Россия. Нема, у нас никто ж не осуждает, насколько все это было. Она была в третьем. Профанация, да. Профанация. Я тут выборы, да? А я тут не представляю, короче, Марий с Кристиной Шеремет. Мы Сергея на Логойском тракте подтянем всех. На Логойском тракте, вот сейчас подходим до перехода и всех подтянем. Мовкливе сцени вчається, і Риму вставляю в Росія. Сказал 50. Нет, надо просто помешать. Они это стояли, не пошли. И разбудились, стали реагировать. Как раз рядом.
Акція якби дозволяється. Такое ощущение, что все. Ну вот побач со мной Світлана Коваленко, активістка Об'єднаної громадянської партії. Вона ось одна з немногих тут, хто має в руках плакат з певними потребуваннями, з певною позицією, ну, виразний такий, да, політичний. Значить, вот тут написано: не пускайте звіра у хату. Незалежність, коштовність і кіптюри з російськими стягами. Що ж таке, Світлана, ви хочете сказати цим плакатом? Якого звіра ви маєте на увазі? Ну, якого звіра, здається, зрозуміло, да? По стяжкам зрозуміло, який звір до нас Хто це? у хату. Це Російська Федерація, так? І мені пужає, що там вони збираються підписувати 8 снежня, так? Ніщо збираються підписувати, нам нічого не кажуть, чого нам чекати. Тому я хочу просто, якби, ну, каб разумеліся, што гэта такая сапраўдная пагроза і што гэты звер, ён заўсёды побач. Ён зразумела, што кантралюе, назірае за намі, так, перыядычна заглядае нам у вокны. Але галоўнае, самае страшнае, адбудзецца тады, калі гэтага звера мы пусцім у саму хату. Вось гэта... І што, чого ви боїтеся? Я боюся большага зближэння, інтэграцыі Беларусі. Поглинання Білорусі Росії. Ви думаєте, це доведе до страти Білорусі незалежності? Так, конечно. Я так і думаю, що так воно і буде. Ну, а як же президент Лукашенко, весь апарат, який він створив, для чого тоді? Невже він так заступить уладу? Мне здаецца, просто калі некі час яго просто не спытаюць, яго просто не будзе выбару. Можа і не будзе той такой, разумееце, 100% страты незалежнасці, але адбудзецца нешта, што, ну, калі мы уже не зможам называць сябе незалежнай дзяржавай, так? Яны ж гавораць там пра рубль расійскі, пра эканамічную інтэграцыю. Эканамічная інтэграцыя, яна ўсё роўна правядзе да інтэграцыі палітычнай, так ці іначай. Вы опасаетесь, что в вынику этих вот сближения, этой интеграции Беларусь стратит опошние прикметы суверенности, так? Ну так, що стане просто таким регіоном, умовно незалежним регіоном просто. Уже зараз Лукашенко критикують за те, що фактично в Білорусі немає той суверенітету, незалежності, про які люди думають, ну, яка засвідчена в Конституції, що Білорусь залежить фінансово від Росії, в оборонному сенсі залежить, шмат ще чим, що ввогуле Лукашенко підтримує Росію вже 25 років во ўладзе для того, каб вот захаваць уплыў на Беларусь. Так чого бояться? Ну, нам яшчэ ёсць што страчваць. Што, напрыклад? Ну, войска, якби якое б оно не було, але все ж таки войска наше, так? І керівництво так само, якое б оно не було, але все ж таки білоруське керівництво. Зрозуміло, не зовсім незалежне, так? Але некая, ну, часто все равно, не можу сказати, що яны цалком там російські ці проросійські. Тому я впевнена, що нам є що. Для вас це важливо, для якого чоловіка? Бо є шмат людей, яким це, грубо кажучи, до фонаря. Головне просто коштовність для нас.
Світлана, дякую вам велике. Світлана, ви активістка Об'єднаної громадянської партії. Я веду, так? І раніше я вас бачу, звичайно, от на масових акціях у кампанії з іншими прихильниками, іншими, однодумцями з АГП. Де вони зараз? Чому ви одна? І от в ночі розстріляних поетів ви так само були одна. Де Лебедька, де Козлов, де інші активісти? Ну ні, ми не домовлялися з ними, то може ліпше задати це питання їм. Тоже така справа, кожен вирішує сам за себе, от чому дільничати. Добре, тоді ми почекаємо. Угу. Ми не поспіємо, оператор наш пішов далі, а ми почекаємо тут. Ну, я розумію, що у їх ліпше спитати. Коли б вони були тут, я б у їх спитав. Але ви тут. Може, які процеси відбуваються древні у ГП, що мало ми бачимо людей з цієї партії, далі раніше вельми такий поважаний, і давайте поважаний, але раніше більш активний ось на таких масових акціях. Але, в принципі, на наших поляних поетів я не пам'ятаю, як масово робили. Я за питання, тому що не Ради свободи, але ось ми протягуємо репортаж, нас було не чувати, бо ми були по різні боки вулиці. І ось Світлана Коваленко, активістка Об'єднаної громадянської партії, вона удільничає в цьому шесті. Одна з немногих з ГП, і у цій сувязі я задав питання, чому, може, які процеси відбуваються негативні у ГП, що не бачно цієї партії. Но Світлана каже, що все нормально. Так? Що зараз? Я хочу сказать, что... Ну так... Беларусь! Живе! Ну, нічого не чутно було. Ну, не ведаю, про які процеси ви кажете. Нічого, здається, особливо так не змінилося, коли ви там намікаєте там на зміну керівництва. Ні, не намікаю, да, просто, бачу раніше, що шмат приходило людей з АГП, а зараз нема. Ви одна. Я не пам'ятаю, коли ви це бачили, коли масово. Ну, пам'ятаєте, ви приходили, там, эти дроздюки мусять сидіти у тюрмі, там, про корупцію, у вас несколько чоловік з виразними класними плакатами, а тут вот ви одна. Це були інші акції. Это вы, до речі, писали самі? Это я сама, конечно, да, писала, малювала. Ну, конечно, да. Молодцом. Это Светлана Коваленко из АГП. Так, Светлана, что вы... Я вас одночі познайомився з вами на виборчому участку. Ви були назиральницей. А у этих виборах ви берете уділ? У цих виборах мається на увазі як назиральник? Як назиральник чи у іншому статусі? Ні, у іншому статусі я не приймаю діло в цьому році. Як назиральник, ну, у неділю, то я збираюся прийти на участок для того, щоб засвідчити, що і до сьогодні у нас не лічать голоси, не лічать бюлетені, як треба. У день виборів, так? Так, у день виборів то докладно прийду. І ви розказували про Миколая Козлова, пробачте, у його там проблеми з ефіром, так? Что, его сняли с эфира? Ну, ему не дали, так, не показали. Его выступ не показали на телебаченні. Для Калішера я не здивлена. А что он такое мусил сказать? Збирався? Калішер я не чула. Не ведаю, що він там збирався сказати. Ну, ведаючи його, предбачите. Але ведаючи його, так я предбачила, що нечто таке, що не сподобається. А Миколай Козлов, по-перше, він вміє говорити, по-друге, він завжди виглядить упевнено. Тому йому не дозволили. Може, нечто про імпічмент сказав, бо це недозволене слово, як виявилося. Нагадаю, Миколай Козлов, лідер АГП, теперішній, він виконує обов'язки, так, правильно? Так. Сказати, да. І він прийшов у АГП, у політику з міліції, був міліціянтом, і якраз на виборах у початку 10-х років
это было, и он выкрыл фальсификации, як міліціянт, який отказывал за порядок там на участку, написал заявы на тих, хто подчас детермінового голосування забезпечив укидування бюлетенів з ягоних колег. Ось він про це все написав, але замість того, щоб розбиратися, міліцейське начальство його самого почало репресувати, у виніку він мусив звольнитися з міліції і поступово прийшов до такой активной політичной деятельности оппозиционной. И спочатку узначальвал городскую организацию, насколько я веду, так, да. Ага. И вот после приходу Анатолия Бельский, он был обраны виконуючим обов'язки старшини партии. А коли будут у вас там выборы, коли будет выбираться уже тривалый старшиня? Не ведаю. Світлана Коваленко, активістка АКП, не ведає таких деталей. Добре, дякую. Зато, Світлана, на нашому шесті Куропатському протягуємо репортаж. Нагадаю, що це Радіо Свобода. Ми удзельничаємо у Куропатському шесті на Дзяды. Сьогодні около Годинникового завода собралося більше за 200, по некоторых дадених 300 чоловік. На это традиционное шествие, и вот уже 2,5 годины люди идут по городе. Початковая кропка нашего маршрута ведомая, это Куропаты. Там отбудется митинг ушанування памяти загинулых, ахвяр репрессий. В Куропатах их больше за 30 тысяч поховано. Лежать, не поховано, докладно правильно сказать. І там відбудеться так само політичний мітинг. І, от як сказали організатори цього шестя, у тим ліку буде зачитана заява, послання земного Позняка, що, до речі, так само традиційне. А ось Сергій Антончик сышоў з колоны. Якраз я наближаўся да яго, каб паговорыць. Сергей. Светлана, дзякую вам вялікі, прабачце, што я вас пакінуў. Вось Сергей Антончик, славуты депутат Верховного Совета, лідар рабочего руху, один з аўтараў антикоррупційного доклада. Ну, ось і Сергія ми бачимо в цьому шесті. Я бачу вас традиційно на шестях, на мероприятиях КХП БНФ. Ви сябра партії? Так, так. Ага. Так. Ви сябра цієї партії, підтримуєте її, підтримуєте її ідеї. Скажіть, будь ласка, ну а модернізація партії магчима? Я маю на увазі, ну, з'явлення свіжих людей, поширення кількості, бо таке враження, що КХП БНФ ось як-то так застило у тих межах, яких 20 років були. Така модернізація ідеї, я б не назвав її модернізацією, тому що основні принципи партії залишаються основними принципами. Ось. Але просто час міняється, міняються підходи. Партия больше открытая стала, мне так сдается. Открытая стала? Я лечу так и больше. Вы можете назвать несколько молодых людей, которые уступили в партию? Але самое главное... Не отказывайся. Не, самое главное не в этом. Самое главное, что партия является кореницей и постоянно, так и стабильно тих речей, які вельми важні для білорусів. Я лічу, що... Знаете, это вас и привабливает, правильно? Я лічу, що це одна із партій, яка засталася повністю. Не соступає, так? Не соступає на глебі білоруської ідеї, білоруських національних патріотичних підходів і так далі. Це треба признати. Просто в цій партії працювати тяжко, тому що шмат фейкових структур, шмат агентури впливу, які, так скажемо, зараз зовсім інша ситуація, ніж була у початку 90-х. Зараз у інформаційній просторі відбуваються різні вброси, іде інформаційна війна. Ну і по-друге, 25 років керування не білоруського режиму, воно відбиток на нам всім. Глеба. Да, тому я лічу, що партія дійничає, стоїть на своїх принципах, це вельми добре, тому що сьогодні усюди принципи розмиваються. От коли сьогодні, як один із адептів Лукашенка,
казаў, што беларусы гэта цяперашнія беларусы, вот сучасныя, яны сёння увечары у партызанах, у днём у паліцаях. Таму вот якраз знаходжанне такіх партый фундаментальных, які стаяць на прынцыпах беларускай незалежнасці, это вельмі важна. Я лічу, што гэта адна з вельмі важных чыннікаў цяперашняй палітычнай сітуацыі, палітычнага поля ў Беларусі. Таму я падтрымлю гэту партыю, падыходы партыі да усіх выклікаў, якія зараз адбываюцца у свеце і ў Беларусі таксама. Сергей, а могли бы рассказать крыху про себя? Вот у конце 90-х у вас были великие проблемы с працаўладкаваннем, вас фактично не брали никуда працаваць. Як это вырашылася? Вот чым вы зараз займаетесь? Справа тым, што, ведаеце, пасля гэтага адбылося столькі многа з рознымі людзьмі, што зараз пра сябе неяк неёмка казаць. Зараз... Чому? Это якраз цікава. Ну, може... Я разумею, што ваш лёс — это адбітак того пакалення. Я кажу, я ніколі не лічу сябе героем, і не лічу героем. Гэта не просто штучнае такое, так скажем, кокетство, а на самой справе. Вот где со мной человек, Да, мы вернемся до его. Да. Но я кажу, что вы иллюстрация человека такой примовки, что революцию робят герои, а користаються ее плодами інші люди, подлецы. Ну, что с вами, тем не меньше? Вы працуете на пенсии? Працую, мне уже 63 гады, я знаходжусь на пенсии, я шмат читаю, пишу, даю интервью, сустракаюсь с своими сябрамі, ваходжу ў паліткамісію партыі. Некие пытанні вырашаюцца, некие не вырашаюцца, по-рознаму бывае. Але, ведаеце, я ў такім стане, што я стану майже ўжо по ўзросту, што мне вельмі цікава зараз назіраць за працэсамі, назіраць за тое, што адбываецца. Гэта пераводзіць на свой... Ну і што ж вы назіраеце? Вот Чахольскі казаў, што я адчуваю, што вось хутка змены. Вы адчуваеце? Я лічу, што ёсць такія моманты, яны больш аб'ектыўны даже, чым суб'ектыўны. Аб'ектыўны момант — это калі грамадства знаходіцца ў стане ўзрушэння, то тады з'яўляюцца новыя лідары, тады пачынаецца тое, што было ў 90-х годах. Такого ўзрушэння пакуль што я не бачу. Просто пакуль што такого ўзрушэння ў грамадстве не бачу. Ну, той аснова, падмурак дзеля такіх хуткіх зменаў. Але сацыяльная энергія, она назапашваецца. Крытычная энергія, вы маеце на ўвазе? Тая сацыяльная энергія, якая потым выводзіць новых лідараў, якая выводзіць людзі на вуліцы, якая робіць перамены абавязковымі. А што прычынай гэтаму нейкая сітуацыя пэўная эканамічная? Бо вось спадар, ваш калега Сергей Попков нам казаў, што пагаршаецца эканамічная сітуацыя ў Беларусі. Вот на вашым лёсе, так, не? Я хочу вам сказать, вот есть такие маркеры. Вот недавно по телебачению показали, я не по телебачению, а по интернету пройшов фильм про Лукашенко. Там Лукашенко, так, фильм «Некст». Да. Вось. І яго ўжо праглядзелі амаль 1,5 мільёна чалавек. Гэта маркер. Калі б гэты фільм паказалі там 5-7 гадоў таму назад, то паглядзелі б, хай 20 тысяч чалавек, хай 40, хай 50, але не 1,5 мільёна. Здаецца, тыя самыя факты, тыя ж самыя зніклыя. Скампанавана ўсё для нас, это мы ўсё ведаем. Але гэта ёсць такі маркер сацыяльны, паказвае, што пачынае гэты кацёл разыгрывацца. Ну, а можа, просто ситуация демографичная. 25 годов выросло новое поколение, якія этого не ведаюць, у дзяржаўнай прэсе это не пишуць, по тэлевізіі не кажуць. Вось ім і цікава. Ёсць запыт. Разумееце, у грамадстве з'явіўся запыт на такую інфармацыю. Раней гэтага запыта не было. Ну, такі самы запыт быў пра карупцыю, пра злоўжыванне ў пачатку 90-х. Вы доклад писали. Я ж бачыў, што людзі гэта вельмі цікаві, таму што адчуванне несправедлівасці. Вот зараз у грамадстве, што з'яўляецца вот это адчуванне несправедлівасці. Вот тое, што нешта не то адбываецца. Ну, а па-другое, зараз вельмі шмат людзей адчуваюць небяспеку для краіны. Я бы не сказаў, што гэта асновы
зафіксоўваецца на нейкіх такіх вельмі нацыянальных моцных пачуццях, але небяспека можа ўвайсці ў кожны дом чалавека, які даже палітыкай не займаецца. Я маю на ўвазе Россия, напрыклад, па галіне Беларусь. Гэта некалькі мільёнаў хворых людзей, якія зараз стаяць на ўліку ў России. Это некалькі мільёнаў алкаголікаў, якія стаяць у России на ўчётах. Гэта зброя, это наркота і ўсё астатняе. Вы маете на увазі, что тут зменятся законы, да? То уся вот эта вот адмоўная вот это вот все орда придет в Беларусь. И это я живу, вот у меня есть лечище далеко за Менском, амаль что за 100 километров. И там люди, которые далекие от политики. И яны все, вот я размовляю, и они начинают: о, не, русские не треба, как тут были русские, потому что позаберут все. И вот даже были, проводилась так званая, это, как я вот недавно, перепись, так? И когда там перепись стали лечить кольки дрэў у кого. Про перепись цікаво. Як ви тлумачите? Ранее проходили переписи? Ці питалися, кольки у вас улів, там, кольки там? Дяды, а у нас там у вёскі шмат уже дядоў такого возрасту по 90-х годов. И даже яны кажуць: о, гэта нешта будзе адбывацца ў краіне. Это, кажа, было при Хрущёву, при Советах, кажа, было, калі лічылі кожныя дрэвы и так и далей. И вообще даже яны. І вот гэта адчуванне небяспекі, яно распаўсюджваецца. Гэта ў сацыяльным плане. И тут, на вашу думку, вот это питание перепису как-то схвалявало людей, да? Я думаю, что это великий, это не только перепис. Это вот розные, узгадаем вот эти питания, связанные с дармоедами так зваными. Нет, добре, про дармоедов потом. Вот про перепис закончим. Вот это вельми актуально. Вот зараз как раз закончилась эта перепись. До вас приходили? Не приходили? До меня никто не пришел. Вы пенсионер, сидите дома, до вас не приходили переписывать? Я не приходил, ни моя жонка не переписывалась, ни я, ни мои дети. Как вы это тлумачите? Какие-то реальные працы переписчиков? Мне здаецца, что им трэба это перепис только для пропаганды, для того, как выкористать некие хитрые личбы, как потом монополировать. Вот и все. Серьезно? А какая может быть вот манипуляция? Это моя думка, это субъективно, я могу помыляться. Ясно, да. Просто чисто теоретично. Например, они примут решение объединиться с Россией. И им треба показать, что народ за объединение. Вот они скажут: в час переписи 90% сказали, что русская мова их народная. Например. Про мову питання. Например. І все. Ті, наприклад, ведаєте, чим відрізняється білоруська влада від інших? Вона відрізняється тим, що тут можуть прийняти саме дурне рішення. Наприклад, підлічити, що у людей є там мільйон дерев. От сидить там чоловік, якого немає грошей, лічить так мільйон. Давайте ми так скоротимо, і тоді нагонимо колону. Ми кожне дерево обкладемо невеличким податком. Рубль з дерев. От тобі гроші. Що завгодно они могут выиграть. Я просто теоретично кажу. Я не думаю, что так может быть, але это все может быть у этой краине. Тому гэты перепис, як они его выкарыстаюць, никто не ведае. Потому что, коли бы это был просто перепис. А ранее, вот вы памятаете ранейшие переписы? Да, это просто ранее был, где ты живешь. Як проходили? Больше дисциплиновано, ці ні? Конечно, это просто, все разумели, что это перепис. А зараз це не перепис, коли там 100 питань, які не тичуться наогул, які тичуться його соціальне життя, його стану і все остальне. Це зовсім інше. Я думаю, що виніки цієї переписи вони будуть використовувати у пропагандистських метах. От зараз хлусня, вона завжди у одінні пропаганди. Пропаганда проводится только, когда есть хлусня. Вот таким чином. А маніпуляція лічбами, от кількості населення максимум, як ви думаєте? Я чому тут задаю таке питання? Я добре пам'ятаю, коли приходив до влади Олександр Лукашенко, то населення Білорусі складало 10 мільйонів 400 тисяч. Зараз ми маємо 9 мільйонів з половиною. Тобто мільйон згубився. Он может сказать, например, что зараз стало уже... Он так добро правит, что стало больше людей. Так скажем, у нас было 9,5 миллиона, а стало 9,8. И у гэты бок они могут монополировать. Что... Але, здається, це вельми тяжко, так сказати, бо от опошні дані по населенству Менска, так навіть у Менск, я все несколько годов опошних, годов 5 уже, чекав, що вось Менск стане більше 2 мільйони жихарів Менску. Але не становиться. Навіть в этом году на несколько тисяч зменшилось населенство Менска.
только Менска. Я не кажу уже про іншыя гарады. Ніхто ні на яку логіку не глядзіць, калі трэба нечым маніпуляваць. Ім трэба лічбы. Гэтая лічба дае мажлівасць, так скажем, прагназаваць нешта, прагназаваць свае ўплывы, прагназаваць розныя варыянты. Варыянтаў тут шмат. Ну, першае, што наперш, я паўтараюсь, гэта ў тым сэнсе, што яны, калі ім патрэбіцца, яны могуць сказаць, што вот вы супраць Расіі, а вот бачыце, як народ проста падтрымлівае Расію, напрыклад. Мне здаецца, што вот гэта, у гэтым перапіс была самая небяспечная. Добра, а ва ўнутраных справах, вось пытанне перапісчыкаў, пытаюцца мою жонку, вот колькі у вас пакояў у кватэры, і ці хто-нибудь жыве у вас у кватэры, ці камусь вы здаеце эту кватэру, ну, хотя бы один покой. Вось навошта это звестки? Ну, ведаеце, вот есть такое выраз такі... Яны шукаюць непрацоўныя доходы? Есть такі выраз ручное управление экономикой, так? Вот, по-беларуску, как тут сказать, ручное управление. Ну, вот такое управление, такое кіраванне экономикой, она патрабуе вот таких вось пустых... Такой статистики. Вот, вуліў, да, колькі яблонь. Колькі у нас пустуючых кватэр, колькі у нас пустуючых пакояў. Он кажа, ну вот бачыце, людзі шмат, якія наогул пакоі здаюць, а вы кажаце, што у нас праблемы няма, то і сёй. То есть гэта ўсё зроблена зноў жа для того, каб скривіць это пространство, скривленое пространство, бо адміністратыўная сістэма кіравання, яна заўжды асноўваецца, чаму она і потом разбураецца, она асноўваецца на фіктыўных, як сказать, фейковых новинах, так скажем. Вот им такая трэба статистика. А может тут еще просто шараговая такая рутинная зацікавленасць статистычного комитету, им каб не вывучаць некое пытанне по тых же яблонях, ці вуллях, там, ці яшчэ чым. Яны просто вот скарысталіся этим. Ну, калі будуць хадзіць перапісчыкі, так заодно спытайце вось гэта і гэта. То есть я про то, что мы часто робім какую-то погрозу не там, где ее нема. Да? Вот некие страшилку намалявалі с этой перапісы. Может так? Вы якраз, может, так само маеце рацыю, але уже про гэта шмат і можна не казаць, тому что я кажу, что при системе, непразрыстай системе улад народ, гэта сувязі няма, то тады дзяржаўныя установы праводзяць тое, што само сабой павінна рэгулявацца. У любым свеце усе гэтыя пытанні рэгулююцца самі па сабой. Эканоміка, прыватная. Добра, дзякуй вялікі. Да. Дзякуй вялікі, Сергей. Это был Сергей Антончик, был депутат Верховного Совета, активист КХП ВНФ. Вот калі мажлівасць, можна мажлівасць іншая. Ведаеце, што мы зараз ідзем у Курапаты, так? І зараз читаю много тих артиклів, люди кажуть, выступоўцы выступаюць, што нам трэба пакаяцца. І вот гэта мяне вельмі небяспечыць, таму што людзі, калі кажуць пра сталінізм, людзі, калі кажуць пра камунізм, людзі, калі кажуць там пра пуцінізм, яны як бы расказваюць пра новае адзенне, якое раз за поразом Российская империя называе. Оно надзявала сталінізм, потом камунізм, потом зараз пуцінізм. Справа ўжо тым, што сама сэнс вот гэтых рэпрэсіяў, гэта характэрная рыса для Российской империи. Для империи, менавіта. Добра. Дзякуй. Добра, я вас зразумел. Сергей, дзякуй вам вялікі. Я вот бачу просто жанчыну, это был Сергей Антончик, а зараз мы доганяем жанчыну, якая весь этот шлях уже 3-гадзінная амаль прайшла со скрыняй. Прабачце, можна вас спыніць і пацікавіцца? На вашай скрыні написано на курапацкія крыжы. На ахвяраванне на курапацкія крыжы. Скажите, як вас зовут? Алла. Хто вы, чаму вы тут? Алла Петровна. Алла Петровна, вы збираете? Я ад самага пачатку кансерватыўна-хрысціянскай партыі. Вы активістка партии? Конечно, да. З Зяноном Станіславовичем калісьці пачыналі. Вы дагэтуль трымаеце вернасць партии? А як же, вы что? Ну хорошо, а с крыжами что? Вот крыжи вы ведаете, там же поставили плот, частку крыжоў знішчылі больш за 70, ну а зараз любы крыж каб поставіць, трэба узгадненне там некалькіх кантораў, да. А вось вы збіраеце грошы, а потым как это будзе рэалізавана? Это наша партия збірае. И все ж таки вы намеренные... Чахвольский так домовляется будет, как бы снова ставили наши крыжи. То есть будет это узгодняться? Да, только меньше уже, и не такие белые, видать, всякие не подобаются.
Просто меньше. Меньшие будут крыжи. Такие хитрые, как не зауважили с дороги. Ну так да, видать так, коли не подобається керівнику, то потрібно нечто інше робити, але ж люди... Але крижі мусять бути. Але там же, ну, треба, там потрібно ж, видать, процес і заміни, да, некоторые крижі трухлі. Да. Там, да, потрухлели і тому потрібно все одно наглядати. То, що вони зробили зверху, це ще не значить, що вони будуть глядіти внутрі і будуть глядіти їх потрібно. Ага, то есть доглядать. То есть вы думаете так, огород же пригожий зробили, как бы, веточками этими сосновыми там упригожили. А внутри там ніхто не буде ходити, ніхто не буде глядіти, і той зеленхост, і хто там сільхо, хто там доглядає ще? Боровлянський спецлесгаз. Спецлесгаз. Не будуть вони там наводити порядок ніколи. Самі ми будемо приходити і то ж саме все будем глядеть. А вы приходили ранее, Конечно, мы чистили. в субботниках удельничали? Да, конечно. И чистили там, те ямы выгребали. И все. Но это было ранее. Сейчас. А як з грошима, скільки ви там собрали? Добре, на вот 100 рублев. Скриня. Доляри тут клали. И 100 рублев вот человек поклал. Ну, конечно, хотелось бы дать, как бы эта скринка была полная, но покуль вот так. Видать, у нашем громадстве не у всех есть такие гроши. Да, КХП, БНФ в основном люди пенсійного возрасту і шмат грошей ахвярувати не можуть. Да, однак я не більш за все і ахвярую. А вот и вы бачили, как наведники, ну, то есть люди, мінаки, вот подошел человек сбоку, и вось вам гроші і пішов. Ні, такого не Тільки свої. Не був. Ви видите, був один чоловік, підійшов, поклав 30 рублів і сказав, я тут стояв увесь час, глядів, коли ви підійдете, як положити гроші. Вот так. Есть и такие. Что за человек? Могли бы его описать хотя бы, что, як он уявляет? Молодые, старые? Сталого возрасту. Такий чоловік, просто, видать, може він не може вже у Куропати дойти сам. І тому, ой, хоча б ось так поахвярувати. Тяжко вам? Ні, мені нормально. Я б вам допомог, ну, Ні, мікрофон треба тримати. Ні, все, дякую, так. Все нормальово, все добре. Дякую вам. Хоч я, конечно, все-таки ахвярують люди. Да. А ведь за этот час, вот за 20, уже за 30 годов доброго, такого народного доброупорядкования у Куропатах, видать, уже десятки тысяч доляров, я не перебольшую, видать, лічбу, собрано людьми и ахвяровано, и ось выручено на это, на крижі. Да, менавіта людьми. Держава ніяк не приймала уділ. І що ви відчували, ось ви, Алла, що ви відчували, коли ви бачили цей крижалом? Ви не питаєтеся ліпше, тому що я чоловік емоційний. Сиділа і плакала. Ну, чому? Вот якраз і цікаво, що ви відчували? Я просто плакала, что, конечно, ну, человек не может такое, просто, коли он человек, он не может такое допустить. Нельзя допустить такое. Видать, это просто не человек, коли такі загад отдає. Можна було просто, коли так не вельми подобається, просто мирно вирішити це питання, а не так просто ось нахабно поламати те, що було поставлено людьми, які від серця так ставили там і все. Нечеловечно. Пам'ятаєте, були плани побудувати побач з Куропатським лісом некий виставочний центр. Зараз нібито Мінгарвиконкам эту ідею как бы покуль не розвиває, скажімо так. Як ви думаєте, влада відмовиться від цього будівництва, ті все ж таки просто покуль нема грошей, нема інвестора? Залезти у їх голову вельми тяжко. І непредказальні ідеї не можуть возникати у будь-який момент. Вони, коли могли поставити побач ресторан, да. От на конт цієї ресторації. То виставу так само можна побудувати, коли захочеться їм. Вельми тяжко сказати. Як ви думаєте, чому ресторацію не ліквідують? Уже вот 2 года йде супротистояння, стільки, как бы, подстав. Ось нам Ганна Шапуцька казала, що шмат у їх уже там і порушення законодавства. Ні, я маю на увазі порушення з боку адміністрації ресторану. Там то вони неправильно не роблять, це порушають. Ось. Подстав шмат, а закриття нема. Як казав маленький принц, коли зажигаються зв'язки, то кому-то потрібно це, да? То коли ресторан не закривається, значить це кому-то так само потрібно.
Ну, гроши, конечно, там кто-то зарабатывает. Конечно, Хотя, а може і просто супротстояние для того, щоб показати, що ми ось так лічимо, і все тут. І не важно. Ой. Бо пікетовці кажуть, що там ну, не бачите, ніколи там зароблялось шмат грошей, Ну так, бо навідувальність малая. просто супротстояние, доказати, що білоруси ось, як хочемо, так і зробимо. Ви бачите, що це Ну, такий так, політичний, символічний да. акт. Да. Ми зробимо так, як ми лічимо. Ну, я ведаю, що власники ресторації, Зайдес, інші люди кажуть, що тут тільки бізнес, немає ніякої політики, що дозвол був отриманий цілком законно. Ось, і тому вони побудували цю ресторацію. Ну, нехай вони стільки всю життя отримують, як вони зараз отримують. Коли вони лічать, що це прибуткова їхня справа. Добре, дякую вам велике. Ми вже наближаємося до Куропатова. Це була Алла, активістка Алла Петровна, так, Высоцкая, вот она сказала целиком, как ее зовут. Алла Петровна Высоцкая. Мы наближаемся до Кольцевой дороги, и уже ось частка колонны перешла на другий бок этой улицы. Яка это у нас улица? Я забываю. Я сейчас... А вот эта улица, яка упирается, да, яка упирается в Кольцевую дорогу. Мы зараз перейдем на другий бок, и там будет Алла Петровна. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам за ваш збор. Мені, коли ласка, не сильно, не вельми показуєте, тому що Вас уже показали. Я не фотогенічна. Вы вельми пригожие. Вы такой пригожей курточки. Супер. А Сергей Антончик хотел нечто сказать, ну, ласка. Сказати, що, на мой погляд, фантастична думка з'явилась. Чого шукають вони через перепис. Ми про перепис. Була колись пісня така, а ти що я лунний камінь. Так от цікаво, що влада все робила, щоб людей горше жило. І все робить. А люди живуть ніякі. Вони зараз хочуть... Твисті. За кошт чого вони все-таки виживають. Може би за кошт того покої здають, може у кого древ. Мед, да. От вони шукають це лунний камінь. Пойдем зеленое седло. Ясно. Ну, а ви як думаєте, Сергій? Ваш отказ на це питання. За кошт чого люди живуть? Виживають? Люди у нас живуть... А, знову не поспіли. Люди у нас живуть горше, ніж треба. Ну, горше я как бы вірю в таку версію. Білоруси – це вельми терпеливі люди. Ну, терпеливі люди, коли терпеливий чоловік отримує 200 рублів пенсії, то за кошт чого він виживає? Ну, попит знижає до мінімуму. Знижається до мінімуму. Сидеть дома летом на даче и все, да? Выращивать там бульбу, цукру, цибулю. Всі живуть самі по собі, влада сама по собі. Ну, просто, коли щиро, відкрито казати, що от я гляджу, як люди живуть, вони живуть... Довіру до влади нема. Нема нікого. Але і желання вийти, скинути цю владу так само нема. Ну, тому що це тяжко. Вони вже стан за 25 років, як ви не кажете, і до цього було. Це що це історичні подмурки в цьому є, в цьому терпінні. Але... Ну, ви от лідер протестного робочого руху. Тоді робочі піднялися в 91-му році. На такие многотысячные страйки выходили. А теперь, коли это магчыма? Ну, теперь это можливо тільки в одним, коли влада стратить свой моцний вплив і силовий у тим ліку. То, що відбулося, коли ви пам'ятаєте 90-ті роки, то тоді йшло розбурення цієї імперії, і ця імперія вже не могла забезпечити. Не було слабая стала империя. Да, она слабая стала, и ослабли, и самое главное, ей никто не верил. Вот самое главное, что настолько было недоверие уже до этих, все смеялись их, и это и привело до того, что люди уже, то есть никакой не было поваги до влады. От, до речі, коли зараз кажуть, чому він там на виборах так моцно тиск іде, на що він там потасовує стільки. Це вельми важливо для їх, тому що вони повинні мати некую легітимність, довір, а легітимність для них – це довір. А Светлана Коваленко с ХГП сказала, что лидера партии Николая Козлова, значит, сняли с эфира. Вот он хотел нечто такое сказать. А до этого было, что сняли активистку с Берестя, которая сказала про импичмент.
інші речі такі. От, тобто є такі певні речі, які влада не дозволяє, щоб вони гучали, так? Да, конечно, потому что самое же главное ему, как она хоть мифическая, либо легитимность улады. Это треба не столько для самого Лукашенки, сколько для его оточения. А які, от, на вашу думку, є табу, які слова табу нашим у державному ефірі? Ну, по-перше, что улада слабая. Вот давайте так. Як тільки люди... Не треба тлумачити, ви перелічуєте да, текст. як люди, что улада слабая, перше. По-другое, что улада коренится неровности. Ну, я почав со слова імпічмент. Да? Одно з перших виступів, яке було знято, чоловік сказав про імпічмент, що буде потребувати імпічменту, все, його зняли з ефіру. Ні, ви кажете про слово. Так, от слово імпічмент прозвучало. Да. А ви кажете про слово, то, конечно, слово імпічмент, як ви сказали, наприклад, що що диктаторський режим, что, ну, то есть такие слова, які... Політв'язні, може, да? Ахвяри політичних репресій, зниклі. Але все це слово, вони об'єднуються одним сенсом, що улада антинародна. Вот коли взять диктатор, і він це чоловік, який є антинародним, він не народ вибирав. Ті, наприклад, віддайте нам свободні вибори. Це значить, кажуть о тим, що вибору нема. І таким чином всі ці слова об'єднуються одним сенсом. Антинародная улада, чего сама больше боится улада. На протягу 25 годов они вымушены были хлущить людям и сказать, что мы от народа, нас 80%, мы от народа. Ну, на кожных выборах они показывают, что вот 80% голосуют за. Вот для их самое главное это показать, что за них их нехто потребно. Гэта патрэбна, зноў я кажу, не для самого Лукашенко, это патрэбна для яго оточения, потому что служить вот этому фюреру, и они повинны иметь некие моральные, там материально, конечно, идут вельми серьезно, их подтримливают за то, что они им служат, але все-таки и морально они хотели подтримливать человека легитимного. Тому змагание на выборах, вот это все, притягивание людей, тягнение на людей на выборах, это спроба, как все больше легитимности выборы были и отбывались. А все слова, все дзеянні, які порушають вот гэта правила гульні, они забороняются, выкидываются и так далее. Менавіта такая тактика. Добре, дякую вам велике. Це був Сергій Антончик, Нічор. Вельми дякую, що ви знову вернулися в наш ефір, долучилися до нас. А ми тим часом проходимо уздовж кольцевой дороги и наближаемся. На вот так. Вот Сергей Антонович каже, что все лето людей больше, чем летось было. Максимум я не был на минулой акции. Угу. А вот я хочу нагадать, что зараз мы подойдем до места, где будовался бизнес-центр. И тогда вот у 16-го году почалося супрацьстояння чергове за Куропати, активісти Молодого фронту, інші активісти розбили там наметовий лагер, протестували супроти цієї будівлі, клалися під будівничу техніку, робили все, щоб будівля не протягувалася, бо це, на їх, як вони доказували, це порушення ахоўных межаў Куропатаў народного меморіалу. І сапраўды не дамагліся, што будоўля была спыненая, забудоўшчык адмовіўся ад сваіх планаў, наколькі я ведаю, нават пацярпеў убыткі і судзіўся потым з Мінгарвыканкамам, але вось тая будоўля не прайшла, як кажуць, як казалі пікетоўцы. І вось зараз мы подойдем до этого места, и все мы убачим, что там просто поляна, деревы растут, и ничего уже не нагадывая про тое место былого конфликта. Вот как раз люди в черных шапочках, это супрацовники милиции, которые пильнуют с нашим шествием, подошли до этого места. Вот тут вот на этом схиле и была уже за плотом будаўнічая пляцоўка. И тут будавался бізнес-центр. А ось справа ад яго, ад этой дороги, справа вось тут якраз знаходзіўся наметовый лагер, і сотні жыхароў Беларусі, менчукоў і іншых людзей з іншых месцаў прыязджалі сюды, каб дапамагчы
пікетоўцам, тым, хто нёс вахту супраць этой будоўлі. Прывозілі ім прадукты, прывозілі ім цёплыя рэчы, намёты, спальнікі. У тым ліку ў канцы там з'явілася нават фартэпіяна. Піаніна, правда, не фортепиано. То есть такие инструмент меньше. Но это пианино допомагало провести нават дапамагло концерт. У тым ліку святочны канцэрт такі, калі удзельнікі этой акцыі святкавалі адмову забудоўнічыка працягваць будоўлю. Вось мы праходзім мимо этого месца і падыходзім ужо да Куропаткскага леса. Там далей нас чакае падземны пераход і ўжо урочышча Куропаты. Нагадаю, гэта Радыё Свабода, мы вядзем наўпроставы рэпартаж з Куропаткскага шэсця. З 12 гадзінаў людзі ідуць у Куропаты, каб ушанаваць памяць расстраляных, рэпрэсаваных продкаў і згадаць пра ўсіх, хто змагаўся за Беларусь, хто паклаў жыцці за тое, каб краіна была незалежнай і свабоднай. Литерально апошние метры мы проходим по этой дороге. Як мы выйдем с подземного переходу, перед нами одразу будзе бачно такі новый плот. Хто не быў давно ў Куропатах і не ведае, то нагадаю, што у пачатку года былі зламаныя больш за 70 вялікіх трохметровых драўляных і некалькі дзесяткаў металічных крыжоў, якія стаялі ўздоўж вакол всіх Куропатаў. І вось на этом месцы самі Куропаты былі агароджаныя плотам, таким з металічнай сеткі. Зроблены такія брамкі, упрыгожаны это месца яйлінкамі, это забудова. Ну, вось так дзяржава нібыта выканала сваё абяцанне добраўпарадкаваць гэтую тэрыторыю. Была пракладзена дарога по цэнтру, то есть она была там, ну, такая як самаробная, але яе зрабілі больш-менш, жвіра насыпалі, укаталі. Праўда, крытычныя завагі адносна той дарогі, якія былі, мы зараз па яе пойдзем, яны спраўдзіліся. Летние дожди размыли шмат дзе эту дорогу, и теперь по ёй ісці уже не так-то и легко. Опа, нас сустракаюць міліцыянты, у тым ліку цяпер уже бачым і ў форме. Вось мы уваходзім у падземны пераход, я аглядаюся назад, яшчэ прыкладна палову людзей падыходзіць да падземнага пераходу, а палова уже там. Сёння мы ідзем так довольно ціха. Звычайна, калі Куропаткскае шэсце праходзіць праз гэты пераход, то тут вельмі гучна гучыць «Жыве Беларусь». Ну, сёння уже імпэт, відаць, крыху зменшыўся. Людзі стаміліся. І мы вот наўпрост выходзім да людзей, якія здымаюць нас на камеры і тэлефоны. Это все супрацоўнікі міліцыі. Нагадаю, адзін з арганізатараў шэсця, Алесь Шахольскі, сказаў, што нібыта яны не чулі загад для міліцыянтаў збіраць інфармацыю о парушэннях. Вось той самы плот, про які я казаў, які з'явіўся сёлета вакол Куропатаў. Вось такая брама. Ну і вось мы заходзім у Куропаты. Это мемарыяльны мемарыял, народны мемарыял, якому цяпер дзяржавай нададзены статус гістарычнай каштоўнасці. Тут вось на этом месцы калісьці было першае супрацьстаянне за Куропаты, калі шла будоўля кальцавой дарогі, якраз справа вось в этом месцы стаяў намёт, які одну ноч падпалілі невядомыя. Ну, тое супрацьстаянне закончилось тым, што все-таки кольцевая дорога
прайшла, але яна мусіла хацелі знесці вот гэтыя дрэвы, якія злева ад нас знаходзяцца, і крыжы, якія былі тут усталяваны. Удалося захаваць вот гэту вот тэрыторыю, вот этот першы вялікі крыж, на якім напісана 1937-1941 пакутнікам Беларусі, пазначаны так на ім. Вот это один з першых таких вялікіх крыжоў, ён дагэтуль стаіць, ён захаваўся. А мы ідзем па этой вот дароге, якую рабілі будаўнікі летась. Да, яны паспелі да адкрыцця мемарыяльнага знаку. На Голгофе быў пабудаваны, усталяваны мемарыяльны знак. Але нагадаю, што урачыстага адкрыцця вось этого знака так і не адбылося. Знак быў пабудаваны на замову Міністэрства культуры. Дакладней так, на замову Федэрацыі прафсаюзаў. Федэрацыя прафсаюзаў звярнулася да Міністэрства культуры. Тое праз свае структуры, значит, вырабілі этот знак, замовілі его праект архітэктарам. Архітэктары зрабілі знак, яны былі не супраць таго, каб ён нават не стаяў на Голгофе, а здесь унізе, каб не разбураў той будаўнічы ансамбль, які ўжо склаўся у Курапатах, у цэнтры Курапат. Но, тым не менш, знак быў пабудаваны на Голгофе, справа ад помнікамі, ад камня мемарыяльнага. Ну, вось думкі падзяляюцца наконт таго, ці слушна ён там знаходзіцца. Вось ноч расстраляных паэтаў показала, што ён упісаўся у агульны ансамбль. Людзі, з якімі размаўляў сёння, вось Юрась Беленькі з КХП БНФ лічыць, што гэта не так, што ён разбурае ту атмасферу, якая склалася. Ну, это пытанне такое спрэчнае, эстэтычнае, наконт эстэтычных поглядаў. Але вось рэчыснасць тым, што гэта мы зараз ідзем якраз на это месца. Там і знак, там і вялікія крыжы, якія усталяваны актывістамі КХП БНФ, якія дахаваліся. Крыжы і Ваславу Ростовскому, про якого сьогодні в нашому репортажі казала одна з удзельніц шэсця Амалія. Крыжы пакутнікам з Берасця, з других рэгіёнаў Беларусі. Ёсць і помнік асобам габрэйскай нацыянальнасці, які прозвішча якіх вядома. Нагадаю, у Курапатах ляжыць больш за 30, ад 30 до 200 тысяч ахвяраў палітычных рэпрэсій. Дакладная лічба невядомая. І прозвішчы іх невядомыя, бо ў дакументах пры вядзенні расстрэлаў у выкананні не сказана, дзе пахаваны людзі. Ось пісьменнік Владзімір Арлоў падчас ночы расстраляных паэтаў цытаваў пратакол міліцэйскі НКУС, які сам бачыў. Там просто такая фраза, што тыя, кого расстраляныя, закапаныя на патрэбную глыбіню. Вось. Але падчас раскопак былі знойдзены некаторыя асабістыя рэчы і дакументы. І, прынамсі, два чалавекі высветлены дакладна, хто это людзі. А мы там тым часам праходзім мімо так званого польского крыжа. Это крыж людзям польскай нацыянальнасці, якія былі расстраляныя у Курапатах. Сюды прыходзяць вельмі часта палякі, і беларускія палякі, і з Польшы прыязджаюць, і прадстаўнікі амбасады, уладаў польскіх, калі наведваюць гэты крыж, нельга его абмінуць. А вось тут справа ад нас, дзе стаяць аператары, вось там была знакамітая лава Клінтона, разбураная вандаламі, з нейкай там 15-й, з якой спробы выніку разбураная. Рэшткі этой лавы арганізатары, якія даглядаюць за Курапатамі, схавалі і чакаюць магчымасці яе рэстаўраваць і усталяваць зноў. Вот я зараз бачу на пастаменце, на якім была эта лава, стаяць знічкі і кавалачак лавы. Тут таксама прысутнічае
як напамін пра тую падзею. Вандалы, якія это зрабілі, так і не знойдзены. Это адбылося ў пачатку года. Двойчы, некалькі разоў они сюда приходили и руйновали дашенту. Спочатку один раз побили, кавалки их склали, потом другий раз. У выніку активисты, які пильнуют за куропатами, зладили такую ночную операцию, хотели их поймать, але человек почув, некий вандал этот, почув некий шум и сбег, поймать его не удалось. Ось, а міліція так нічого не зробила, хоча нібито були усталявані відеокамери, нібито є записи, був знятий автомобіль, на яким цей чоловік збіг. Ну ось, я не перший раз ми назираємо за ситуацією, коли винуваті в вандалізмі у Куропатах так і не були знайдені. Тим часом ось ми прийшли на Голгофу так званую, это холм, самая высокая кропка у Куропатском урочище, где усталяван был еще в 90-е годы мемориальный знак, камень, на яким сказано, что тут будет усталяваны помник. Вот. И летось тут з'явился мемориальный знак. Вот. Я прошу оператора показать его мемориальный знак, замовлений Федерации профсоюза, память о репрессованных. Традиционно шествие подтягивается до Голгофы, выстраивается вокруг этой вот круглой пляцовки, и тут уже стоять и Юрась Беленький, и іншие организаторы этого шествия, до яких мы подходили, и хутко почнется. А сама акция тут працує, я так розумію, да, буде працювати гукоузмацняльна апаратура, тому нам буде добре чувати, що тут відбувається, що вони скажуть. Будуть гучати промови, будуть виступати лідери партії, прогучити. Хоча за все буде молитва, прогучити зворот Зенона Позняка. «Живи незалежная Беларусь» написано на одним з транспарантов. Лида памятая, дяды, хайсы, витебские куропаты. Традиционный напомин про агрессора. Россия — это война, про потенциального агрессора. Урочище Калита, слуцкие куропаты. Вот тут несколько уже напоминов про то узгадывание про мясцовые места, где месцы у провинции, где отбывались такие же подеи, что и в Куропатах. Паводле историков, больше за 50 таких мест уже ведомо. И причем я так поглядел на ту мапу, якую склав историк Кузнецов. И там, в принципе, по однольковая колькость, что на заходе Беларуси, что на усходе. Прикладно по 7-8 мест таких в область. То бок это были массовые репрессии, и они тычились со всех белорусов, и восходних, и заходних. Но у заходних больше у конце 30-х годов, после уз'єднання Беларуси. Але там хутко наверстали то, что было страшно, умовно кажучи, за 20-30-е годы во усходней Беларуси. Великий червоно-белый стяг за моей спиной расстегнули удельники шествия. Такое полотнище вышиней больше за 2 метра и довжиней метров 5. З ним они прошли раз весь город сюда у Куропаты. Нагадаю, это «Радио Свобода». Мы ведем репортаж с Куропатского шествия на Дзяды. Сегодня 3 листопада у Менску отбываются традиционные 80-е Дзяды. День поминовения продков и ахвяров политических репрессий.
Починається мітинг. Вітаю, дорогі люди. Щиро дякую за ваш учинок. Это Юрат Беленький, наместник старшинника ХП БНФ, организатор этого шествия. Как прийти сюди на Куропатську Голгофу. Моє ім'я Юрій Беленький. Я з'являюся наместником старшини консервативно-християнской партии БНФ. Я заявляюсь отказным за это мероприемство. И на правах отказного я попрошу вести митинг, який зараз почнеться. Отказному секретарю консервативно-християнской партии БНФ, громадському директору Народного меморіалу Куропати Олесю Шахульському. Прошу. Шановні собри, дякую вам за ваш нелегкий, так сказать, поход этой. Здається, тут люди, значит, уже и сталого взроста, и молодые люди. А что это все говорить? Об чем это все говорить? Есть переемность. Мы живем. Беларусь жила, живе и будет жить. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Я зараз зачитаю до нас з вами зворот старшини консервативно-християнської партії БНФ, відкривальника Куропата, чоловіка, який вельми шмат зробив, со своими поплечниками, депутатами опозиції в Верховному Совете 12-го скликання. Гэта яны здобыли незалежность для нашей краины. Это яны зробили так, что наши зараз сыны не гинуть у шматликих войнах Российской империи. Гэта Зенон Станиславович Поздняк, и он до вас звертается. Дзяды 2019. Дорогие земляки, уважаемые белорусы, сегодня и зноў адбываюцца дзяды. Наше містычнае і сакральнае свята продкаў. Яно ў цяперашнім часе набыло ў нас асаблівае значэнне, бо звязана з народным мемарыялам Куропаты. З'яўляецца яго часткай і ягонай сутнасцю. Народны мемарыял Куропаты створены народом у традициях нашей мемориальной культуры. Начался он 29 кастрычника 1989 года, когда люди, идучи шествием, принесли сюда на руках великий 7-метровый крыж покуты и поставили его тут, под гуки реквиема и казани молитву. С 2000 года каждый раз на дзяды сюды приходили тысячи людей, якія несли на плечах крыжи и устанавливали их тут.
для магілаў расстраляных продкаў. Так ствараўся вечны мемарыял памяці пра геноцид. Кожны год на дзяды сюда прыходзяць людзі, нясуць і ўстаноўваюць крыжы, помнікі вечнасці. Вось чаму гэты мемарыял з'яўляецца вечным, бо кожны год, кожнае пакаленне беларусаў прыносіць сюды і ставіць тут свае адзнакі памяці. Гэта працэс няспынны, пакуль жыве народ. Ён стаўся рытуалам святой часткай памяці пра трагічны для людзей і для гісторыі час. Но тут усе ёсць удзельнікі, ушанавальнікі і стваральнікі народнага мемарыяла. Ніхто, ніякая цемра, чартоўская сіла не знішчыць Курапаты, пакуль мы жывем. Няхай цемра бесіцца сабе да пары, няхай робіць свой крыжалом. Урэшце гэты крыжалом і пахавае іх усіх з усёй іхнай сіпатай, нянавісцю і ядавітай слінай. Шануйме нашых дзядоў, шануйме расстрэльныя магілы продкаў, паважайме нашу гісторыю, нашых пакутнікаў і нашых герояў. Гэта вельмі важна цяпер для беларускай нацыі. Каб вытрымаць навалу, перамагчы ворагаў чалавецтва і адбудаваць нашу светлую, вольную Беларусь. Слава Айчине! Наступныя дзяды у вольнай Беларусі. 3 листопада 2019 года. Зелён Познак. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Дякую, сябры! Шановні сябри, даю слово Тільки що Олесь Сухойський зачитав зворот Зеленого Позняка до удільників этого шестя, які називав їх не тільки удільниками, але й стваральниками Куропатов. На Куропатской Голгофе. Вокруг нас могилы. Потягивается Юрась Беленький. Я каждый раз про это кажу, как мы не забывали, что это не просто вот пришли мы на некое сакральное место, але это сакральное место, вокруг якого люди, парэшткі людей, невинно забитых, у яких засталіся семьи. Многие выросли, не бачили своих бацькоў, маці, только тому, что тут, у Куропатах, не только тут, у гэтых, а в тым ліку, вот як тут написано, хайсы віцебскіх Куропаты, у хайсах, і шмат яких десятках месяцев по Беларуси забивали наших людей. Недавно я поглядел одну импрезу у Ютубе, в социальных сетках, и там молодой человек задает питание: а что за зло такое вот проросло тут, на нашей белорусской земле, как такое отбывалось? И, я заочно, может быть, хочу заперечить этому молодому человеку. Зло не тут проросло, и оно пришло. І воно прийшло з іншої держави, з іншого народу, з іншої ментальності, з іншої політичної культури сюди, до нас. І воно прийшло тоді, коли відбулася повна інтеграція Білорусі, Усходньої Білорусі у Російську Совєтську Федеративну Соціалістичну Республіку. Я вживаю це сучасне слово, бо це перекладається як об'єднання, можете це перекласти як поглинання. Гвалтовная интеграция, коли з Сходу пришли войски, захопили нашу Беларусь, а на Парижской домове, 21 года мирной Рижской домове, Заходняя Беларусь дошла до Польши, а тут усходние интеграторы розпочали реализацию своей вот этой интеграционной политики. Я не дарма это кажу, и не раз это уже казал тут на Куропатах. Не шукайте причины внутри Беларуси тут, что отбывалось. Смерть — это зло пришло оттуль. И это вельми актуально про эту интеграцию казать. Коли сьогодні знову гучить
про поглыбленную интеграцию в новой союзной державе. Вот вынник, это полный апогей вершине интеграции з Російської Федеративної Соціалістичної Республіки. Я нагадую, менавіта тады так называлася гэта держава. Толькі ў 22-м годзе яна створила уже такі прихорошены, быццам бы, Советский Союз. Интегровала нас Российская Федерация. Интегровала, забивала. Я сам тут калісьці на Куропатах задав такое, риторичное, может быть, питання, а может быть, и сам отказал на это питание, что чему так здарилося, что в той державе выросла такая политика, такое зло, якое чинило такие тут беды. У российской историографии, у российской публицистицы можно знайти. Лепшие люди России про это давно написали. Россия стала спадкоємицей татаро-монгольского деспотизма. Не будем спрашиваться на контртермины, там, монгольского, якого. Но то, что Россия не вышла с этого деспотизму, что этот деспотизм есть сутностью этой державы, мы сегодня назираем, что робится там у России. Когда людей садят на реальные термины турму только за репост в интернете, когда садят на реальные термины только за то, что он на митингу вышел и не так глянул там на работника полиции, это проява деспотизма. Проява деспотизма — это хлустня, подман. Колены захопливали Украину. Колены робили вот эту информационную войну, применяли информационную зброю, так званую гибридную и горячую войну. И с этими людьми мы мусим интегроваться. Вот подумайте, люди, вот тут на Куропатской вот этой вот земли, про какую интеграцию можно казать. Что я хочу сказать, дорогие люди. Союзная домова — это антиконституційна абсолютно речь. Для нас суперечить Конституції. Ті люди, які підписали її, повинні були сісти у турму. Бо це є вельми серйозне кримінальне злочинство. Ті люди, які сьогодні заявляють, що вони діють у рамках союзної держави, говорять про те, що вони міркують зробити вельми тяжке злочинство, здраду родини. Бо в Конституції вельми докладно написано. Просто речь, скажем, про одну грошову систему, одну валюту. Емісії грошей на території Республіки Білорусь виключне право має Національний банк Республіки Білорусь. Інше заборонено. Дорогі люди, може бути, я, думаєте, дарма, зараз скажу про політику, економіку навіть, тут на цьому місці. Ні, не дарма. Захоп экономичный Беларуси, политичный захоп, это ступени вот этой куропатской интеграции. Тому, дорогие люди, я прошу так, закликаю вас. Вы прошли этот шлях, вы пришли поклониться этим могилам. Это значит, что мы живем нация белорусская. Живут люди, которые у сердца мають боль до той трагедії, які виказують пошану до попередніх поколінь і заявляють про те, що ми є білоруси, і ми є незалежна нація, ми є незалежна держава, і ми це будемо боронити. Я прошу, щоб от ця теза оборони нашої незалежності стала сьогодні головною. Бо коли головна погроза йде нашей незалежности, а значит, магчимости новых куропатов, мы все повинны зробить, каб гэтага не допустить. И змагання йде не только на фронтах Украины, у Донецкой и Луганской области, бо там так само йде змагання в гарячій війні за нашу незалежність. Змагання йде інформаційний прес, найперш інформаційний прес. Я неодноразово тут казав, здається, може бути, з 11-го года ці раней, про використання інформаційної зброї супроти нас. Тоді це для многих здавалося абстракцією. Навіщо тут от на Куропатах казати про ніяку інформаційну зброю? Вона ж не забиває. Забиває вона. Забиває. І ми це бачимо, коли люди, отручені цією зброєю в Україні, брали автомати і йшли забивати своїх братів. Це найперш виник використання інформаційної зброї.
Тому что можно зробить в этой ситуации? Тут много журналистов. Шановні журналісти, колись одна ваша колега дала мені матеріал по розпрацовці російських спецслужб, як нас знищать. Я господарині до гэтай пори вдячна, тоді я вивчив добре ці матеріали. Я назираю то, що відбувається. Там є один самий головний пункт у дочиненні. Зробити так, як позбавити націю поваги до національно-культурної спадщини. От тоді і волі до супротиву. От тоді можна голими руками брати. І ось зараз у пресі ми читаємо. Зневажливо некі Філіппіки, я би так сказав, дочинення до наших славутих земляків, до нашої історії. І думаєш, ну откуль гэтого раптом проросло? Ведаеце, гэты год можна назваць годом Каліновскага. Гэта малады чалавек, пайшоўшы жыцця, змагаючыся за нашу незалежнасць сённяшнюю. Я не оговорюсь. Бо не было б змагання Каліновскага, не было б змагання слуцкіх змагароў, не было б БНР, не было б, прынамсі, Верховного Совета 12 склікання, і там Зянона Пазняка, яго паплечнік, не было б, напэўна, незалежнай Беларусі. І Олесь Чахольскі правильно сказаў, колькі жыцця ўжо загінула б на расійскіх войнах, толькі за гэтыя 25 гадоў. Нават ва ўмовах гэтай дыктатуры то, што было зроблена тады патрыётамі Беларусі, выратавала столькі жыццяў. Вы разумееце, вот каб захаваць гэтае жыцце, захаваць перспектыву, трэба абараніць Беларусь. Тады не будзе, дасть Бог, новых курапатаў, не будзе гэтай бяды, але самае галоўнае напрыканцы, яшчэ раз падкрэслю, не тут вырасла гэтае зло, про яке казалі маладыя людзі і шукалі. Зло прыйшло адтуль, з усходу, з гэтай імперыі зла. Вельмі дакладнае вызначэнне калісьці даў прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. У дачыненні да Савецкага Саюза яшчэ тады. Імперыя зла. Скукожылася гэтая імперыя, але сутнасць яе зло засталося. Так давайте же зноў не все зробім, каб не пусціць яго зноў на нашу зямлю, каб жила наша Беларусь. Жыве Беларусь. Дякую. Зараз слово надається сябру Сойми консервативної християнської партії БНФ Ігору Щемлєву. Будь ласка. Вітаю, шановне господарство. Кажуть, історія не має умовного ладу. Але давайте разом з вами зараз паспрабуємо уявіць, што было б, калі б у 1918 годзе нашему народу удалося спраўдзіць незалежную Беларускую Народную Рэспубліку. Калі б мы нейкім гістарычным цудам тады змаглі пабараніць сваю дзяржаву, мелі сваё ўласнае войска, мелі бы абароненыя межы, і калі б Расія знаходзілася недзе там, за мяжой. Вось зараз давайте паспрабуем адказаць на пытанне, ці быў бы у нас тады бальшавізм, сталінізм? Няўжо гэта беларусы прыдумалі гэтыя антычалавечыя ідэалогіі? Не, гэта ўсё прыйшло да нас разам з Расіяй. Няўжо у нас бы тут праводзілася тады палітыка русіфікацыі, калектывізацыі? Няўжо гэта беларусы прыдумалі гэта ўсё? Не, гэта ўсё нам прынеслі таксама, прыдумалі расейцы і прынеслі сюды расейцы. Няўжо мы бы самі зносілі бы сваю гістарычную спадчыну архітэктурную, узрывалі касцёлы, храмы? Няўжо мы гэта самі для сябе ўсё прыдумалі? Не, гэта ўсё распрацоўвалася, мы ведаем цудоўна, у Расіі, у Маскве, і здзяйснялася расейцамі. Няўжо на нашай тэрыторыі бы дзейнічалі ГПУ, НКВД, МГБ, КГБ? Няўжо гэта ўсё беларусы прыдумалі? Не, гэтыя антычалавечыя, злачынныя арганізацыі былі ўтвораныя у Расіі, у Маскве, і прыйшлі сюды разам з акупацыяй. Нічога гэтага бы у нас не было, калі б мы мелі незалежную дзяржаву. І калі казаць сучаснымі тэрмінамі, то тут, у Курапатах,
ляжаць ахвяры інтэграцыі з Расіяй, на жаль. Тут лежыць колер нашай нацыі, наша нацыянальная эліта. Цяжка ўявіць, колькі тут лежыць нобелеўскіх прэмій нашых, геніяльных твораў мастацтва сусветнага ўзроўню. Усё гэта было закапана ў курапацкіх ямах расійскімі акупантамі. Сёння шмат хто задаецца пытанням, а што ж яны там падпісваюць у Маскве, якія ў іх там планы на інтэграцыю, што гэта інтэграцыя прынясе нам? Адказ вельмі просты, дастаткова азірнуцца і ўбачыць сотні расстрэльных ям праз кожны метр. Усяго іх тут 510. І такіх месцаў па нашай краіне тысячы. Вось што прынясе нам гэтая інтэграцыя. Таму сёння мы знаходзімся, як і 100 год таму, на ростанях. Перад намі ляжыць выбар. Змаганне за незалежнасць альбо патрапіць ізноў пад расійскую акупацыю. Толькі у нас сёння нашмат мацнейшыя умовы, нашмат лепшыя умовы, бо мы маем сваю уласную незалежную дзяржаву, прызнаную усім светам. І маем канстытуцыю гэтай незалежнай дзяржавы, дзе прапісана, што абарона незалежнасці – гэта не проста наша права, а гэта абавязак кожнага грамадзяніна Беларусі. Таму мы маем права бараніць сваю незалежнасць любымі дасяжнымі сродкамі і метадамі. Мы павінны зрабіць усё, каб ніколі зноў не панавала тут Расія са сваімі хворымі антычалавечымі ідэалогіямі кшталту бальшавізму і сталінізму. Каб ніколі зноў тут не дзейнічала расійскае НКВД, зараз ужо ФСБ і іншыя антычалавечыя структуры і арганізацыі. Таму зробім жа ўсё дзеля абароны сваёй радзімы. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Шановні сябры, ну і колькі слоў я скажу, я разумею, што вы стаміліся, все ж таки шлях прайшлі. Ще раз вам дякую, што вы тут. Я вот, ведаеце, бачу, вельмі шмат людзей прыехала з іншых мясцінаў. Тут вот у нас і прыехалі з Оршы людзі, з Капылякаў. Вот у нас урочышча Каліта, слуцкія курапаты. Хайсы, віцебскія курапаты. Ліда прыехала. Былі людзі тут з Гомлі і гэтак далей, гэтак далей. Сотні месцаў расстрэльных па Беларусі. Кругом забівалі. Літаральна некалькі дзён назад, 30-го, мы адкрылі фотовыставу «Хайсы, віцебскія курапаты» ў Віцебску. Ведаеце, заўсёды я кажу пра тое, што кругом ёсць людзі. Людзі, якія бяруць на сябе адказнасць. Это асобы. І хочацца ім падзякаваць, таму што ў гэты вельмі цяжкі і складаны час. Яны шукаюць і сродкі, і, скажем, ахвяруюць сваім здароўем, ахвяруюць сваім часам. І ім трэба сказаць вялікі дзякуй, што яны робяць у сваіх месцах. І ў гомельскіх курапатах, і ў магілёўскіх курапатах, і ў аршанскіх курапатах, і віленскіх курапатах, баранавічскіх курапатах. Ведаеце, яны робяць вельмі важную справу. Ушановваюць памяць, збіраюць інфармацыю. Інфармацыя, вельмі важна, адыходзяць сведкі тых страшных злачынстваў. Яшчэ пакуль не было Нюрнберга-2. Суд над нямецкім фашызмам адбыўся, а над расійскім камунафашызмам яшчэ наперадзе. Таму вот гэтыя ўсе сведчанні, якія збіраюць вот гэтыя людзі, дакументуюць, яны будуць на гэтым Нюрнберге-2. І будзе асуджана, і будзе дадзена ацэнка этой страшнай з'яве расійскі камунафашызм. Ён зараз таксама падымае галаву. Яны ж што недавно сказали, вот все вы ведаеце гэта? Что сказали расейцы? Мы можем повторить
Уявляеце сабе, вот гэта тое, што ляжыць. Наша колер, як сказаў Ігор Шемелёв, цвет нашай нацыі. Простыя людзі, сяляне, рабочыя, інтэлігенцыя ляжаць в этих расстрельных ямах. І яны хочуць это паўтарыць. Калі кажуць, што в адкрытую, што хочуць паўтарыць, то мы с вами павінны так само до гэтага вельмі сур'ёзна поставіцца. Недавно у меня была размова с одним бизнесменом, скажем так, довольно не бедным. И этому человеку, ведаете, мне пришлось рассказать элементарные речи, потому что он себе не мог это утявить. Я ему просто сказал, коли придет эта российская банда сюда, то у тебя не будет бизнеса. Ты будешь вот ехать на машине, подойди автоматчик, как на Луганщике и Донецке, открой двери и скажи, выходь. Дякую Богу, если ты застанешься живым. А твоя машина будет реквизирована. А ты у этой банды, коли застанешься живый, то будешь у наемных працовниках. Для його було, напевно, це відкриттям. До цього часу не розуміють, що своя держава, своя білоруська влада, не ця окупаційна, яка зараз, а своя земля, своя мова і культура, своя майомість. Вот що важно. І за це треба змагатися. Не за абстракцію ми змагаємося, за своє. Гэты кавалак землі дадзены Богом, нам, беларусам. У нас ёсць свая дзяржава. У іншых таксама украінцаў, палякаў, немцам ёсць свае дзяржавы. Мне кажуць, ну так можна з'ехаць жа ж кудысьці. Усюль мы будзем эмігрантамі. Гэта не нашая. Так давайте, людзі дарагія, ўсё ж такі змагацца за сваё. Нашае, не за абстракцыю. Еще один аспект я хотел закоронуть. Завсёды я подвожу вынікі года на дзядах. Значит, после того, як у Куропаты в 2018 году был запущенный вирус, вот стоит вирус, бачите, да? Это называется державный помник. Это вирус. Його сюди, тому що Куропати зробив білоруський народ. Куропати – наш народний меморіал. Тому що все зроблено білоруським народом на його керуванні і з його уділом. І талоки, і крижі, все. І коли ця влада окупаційна побачила, що це все розвивається, вони вирішили, як же взяти все це під контроль, щоб не можно было больше кружов ставить и так далее. Это их была задача. И вот они запустили вирус. Поставили вот это, то, что тут стоит. Как вы бачите, композиційно Голгофа давно уже оформлена. Тут не повинно было бы быть этого. Вся остальная мемориализация повинна отбываться на поле. Непосредственно на території помника 3 складника основні, які створюють цей меморіал. Перше – це ямінні могили, щоб було чисто, прибрано. Ви бачите, у протягу 20 більш років ми це зробили з вами. Стояли крижі, вшановували пам'ять, інші пам'ятні знаки. Есть. І лес. Тому що лес так само складник меморіалу. Больше нічого не повинно тут было бы быть. Але вирус з'явився. І з цього моменту на Куропаты пішов ошалелий наступ. У гэтым годзе, вы ведаеце, адбыўся крыжалом. Знішчылі больш за 100 крыжоў. Дьявол заўсёды боится крыжа. И той дьявол, который ездит по этой дороге, его аж трясло от этих крыжов, колотило. И вот этот дьявол загадал гэтые крыжны снести. Зробили это злочинство. Але
Я нагадаю вот свого Зернона Станіславовича Позняка. Гэта крыжалом іх і пахавае. Заканчваецца іхная эпоха. Яны гэтага яшчэ, можа, не разумеюць. Але і ў Расіі, і тут, на Беларусі, гэтыя рэжымы паступова атыдуць. Мы не ведаем, як хутка. Можа, заўтра, можа, праз год. Але дынаміка і тэндэнцыі ва ўсім свеце паказваюць, не будзе ніякіх імперыяў. У іх літаральна праз некалькі год да Урала, у Расіі маю на ўвазе, що адцяпае Кітай. Больш за 5 мільёнаў уже кітайцаў там у Забайкалье. І знаёмыя перадаюць адтуль, што тыя, вот, якія расейцы, называюць себе расейцамі, давно уже працуюць у кітайцаў. Кітайцы там кіруюць. Яны збіраюцца там свае будаваць гарады і гэтак далей. Яны спакойна робяць кітайцы сваю справу. Крок за крокам, ім і вайны не трэба. І ведаеце, вельмі небяспечная і тут адбываецца сітуацыя. Таму што, нельга вірусы запускаць. Бо вірус, зачапіўшыся за здаровую клетку, пачынае яе пажыраць і памнажацца. Так вот, гэтыя вірусы все трэба спыняць адразу, ліквідаваць. Тады будзе здаровы арганізм. Вельмі такая ситуация, вот уже мои попередние коллеги казали про интеграцию. Так вот, интеграция. Я приведу экономичный один приклад интеграции. Одной белорусской фирме треба было купить на Беларуси сухое молоко и поставить заказчику, который был его продукцией, да? Которому треба было сухое молоко. Как вы думаете, белорусская фирма может купить у белорусского владельца белорусское молоко? Нет. Только праз российцев. Калі ласка, сколько хочет. Але праз российскую фирму. Понимаете? Вот вам экономика. Вот вам один из аспектов этой оккупации. Новый экономичный проблем. Вот что они робят, крок за кроком. А их тут крови ховают. Что же они за что продают Беларусь? Так вот, хочется сказать крови. Так само мои попередние коллеги сказали, что это криминальное злочинство. Але это не только згода, это люди, які зразу. Это криминальный кодекс. Але подчас войны, эти люди пользуют законом. Я думаю, что все разумеют, что это. Тому мы хотим поговорить.